радуе свабода. Мы распачынаем прамую трансляцыю шаштогадовага вулічнага шэсця «Чарнобыльскі шлях». І сёлета оно прысвечана 30-годдзю аварыі на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. А 18 гадзіне тут ад кінотэатра «Кастрычнік» распачнецца вулічнае шэсце, якое пройдзе вуліцамі сталіцы і завершыцца каля капліцы Чарнобыльской каплицы у парку дружбы Бангалор. Там адбудзецца кароткі мітынг і складанне кветак. Усе гэтыя 3 гадзіны з вами будуць працаваць Галіна Бакунчык і Александра Дынько. Заставайцеся з намі. І зараз я перадаю мікрафон Александра Дынько. Добрый вечер, я Александра Дынько. Гэтай паўгадзіны я буду з вами у эфіры. Цяпер мы знаходзімся каля кінотэатра «Кастрычнік» у Менску. Менавіта тут о 18 гадзіне збіраюцца людзі, якія прыйшлі на традыцыйны чарнобыльскі шлях. Гэта сапраўды традыцыйнае шэсце, але сёлета незвычайнае. Сёлета мы адзначаем, калі можна, канешне, выкарыстаць гэтае слово, 30-годдзе чарнобыльскай катастрофы. 26 красавіка 1986 года ў невялікім украінскім мястэчку адбылася аварыя, якая змяніла свет і змяніла наше ўяўленне пра свет. Гэта самая буйная аварыя, якая адбылася ў галіне атамнай энергетыкі, і гэта тое, з чым чалавецтва дагэтуль не сутыкалася. Мы бачым, што цяпер тут не так много людзей сабралася, таму што, ведаеце, вельмі кепскае ў Менску надвор'е, і сёння цэлы дзень ішоў дождж, і было вельмі холадна. Нават чула такія думкі, што будуць глядзець удзельнікі гэтага шэсця лепш онлайн-трансляцыю, чым прыходзіць сюды, але ўсё ж такі людзі ёсць, і з кароткім планам гэтага шэсця вас ужо пазнаёміла Галіна. Я скажу, што бліжэйшыя 45 хвілінаў людзі застануцца тут, на гэтай пляцоўцы. Не плануецца ніякіх выступаў і мітынгам, хаця я бачу, што арганізатары маюць мегафон, і, па-мойму, ўсё ж такі тыя людзі, якія захочуць выказацца, яны могуць скарыстацца гэтым мегафонам. Пасля недзе 18:45 пачнецца шэсце, яно пройдзе традыцыйным шляхам па вуліцы Сурганова. Мы дойдзем да Чарнобыльскай капліцы на вуліцы Карастаянова, і там адбудзецца мітынг і складанне кветак. Мне толькі цяпер перадалі з рэдакцыі, што каля Чарнобыльскай капліцы ўжо ачэпленая тэрыторыя, ўжо там ёсць амап, ужо ёсць сталы, на якіх будуць правяраць людзей, і, можа быць, гэта, канечне, запаволіць пачатак мітынга, і, можа быць, не так шмат людзей туды дойдзе. Хаця я ведаю, што перад гэтым мерапрыемствам арганізатары дамаўляліся, каб усё ж такі гэтага дагляду людзей не было. Гэта не святочны дзень, гэта дзень мемарыяльны, памінальны. Мы ведаем, што толькі пасля аварыі загінула каля 30 чалавек, яшчэ некалькі дзесяткаў чалавек памерлі вельмі хутка ад прамянёвай хваробы. Колькі сотняў, а можа быць тысяч чалавек маюць хваробы, якія з'яўляюцца непасрэдным наступствам гэтай аварыі, мы цяпер не можам ацаніць. І нават цяпер, калі размаўляеш з экспертамі, калі размаўляеш з вучонымі, яны не могуць сказаць, ці хвароба, ад якой памёр чалавек, ці ад якой пакутуе чалавек, яна непасрэдна звязаная з радыенуклідамі. Усё гэта сведчыць пра тое, што мы дагэтуль не ведаем, што насамрэч адбылося 30 год таму. Давайте паглядзім, з кім мы можам пагаварыць. Я бачыла, што тут былі ўжо і арганізатары мітынгу. Вот ёсць традыцыйны ўдзельнік нашых онлайнаў, традыцыйны ўдзельнік усіх мерапрыемстваў. Спадар Уладзімір, можам пагаварыць? Можам. Не зараз. Чытала сёння ўспаміны арганізатараў чарнобыльскага шляху. Спадар Уладзімір Некляеў, экс-кандыдат у прэзідэнты. Спадар Уладзімір, гэтае шэсце насамрэч не толькі мемарыяльнае. Думаю, што першы шлях чарнобыльскі адбыўся ў 89 годзе, і тады людзі выйшлі не толькі каб ушанаваць памяць тых, хто змагаўся і змагаецца з наступствамі гэтай аварыі, але і для таго, каб запатрабаваць праўды ад улады, для таго, каб запатрабаваць чалавечага стаўлення да сябе, справядлівасці. Гэта засталося? Безумоўна, і нездарма чарнобыльская акцыя расцэньваецца уладай кожны раз як пратэсная. Вот мы сюды ішлі, паўз політэхнічны, там на шостай лініі, это як яна зараз, эта вуліца, стаяць аўтазакі, на вуліцы
Петросябровки, Отазаки, забитые улицы. Яны просто самі разумеюць, што да іх ёсць, мякка кажучы, у народа вялікія прэтэнзіі. Гэтыя прэтэнзіі выяўляюцца не толькі у патрабаванні дэмакратыі і свабод, а і ў патрабаванні нармальнага лікавання наступстваў, нармального дыягназу, бо лейкемія, скажем, это наўпроставыя наступствы чарнобыльскай трагедыі і захворванні ўзраслі штокроць, шчытавідка і гэтак далей, і гэтак далей. Не кажучы ўжо пра тое, што людзі пазбаўлены усякай кампенсацыі за тое, што яны перацярпелі. Гэта ўлада абсалютна плоть ад плоці савецкая, для якой усё нешта каштавала жалеза, камень, а чалавек не каштаваў ніколі і нічога. Гэта захавалася, і гэта ёсць асноўная прыкмета сённяшняга беларускага рэжыму. Гаспадар Владимир, я вот сёння глядзела ў сацыяльныя сеткі, і мяне ведаеце, што ўразіла у кожнага, літаральна ў кожнага беларуса ёсць свая чарнобыльская гісторыя. Ці то гэта сваяк, ці то ён сам быў, ці то быў дзіцём у гэты час. Нешта памятаю, у вас ёсць такая гісторыя? Ну, у мяне ёсць такія гісторыі, а не тое, што гісторыя. Яна звязаная з маімі блізкімі сябрамі, знаёмымі, у якіх пахварэлі дзеці, сталі інвалідамі. Вот у аднаго з моих знаёмых і дачка, і сын менавіта праз наступствы чарнобыльскай аварыі сталі інвалідамі у школьным узросце. Ёсць гісторыя маіх сяброў, скажем, з адным з іх я яшчэ ў 86 годзе паехаў здымаць фільм пра адсяленне чарнобыльскіх вёсак. У яго рак і таксама памёр. Вельмі шмат людзей, якіх не стала на свеце, наўпрост праз наступствы чарнобыльскай трагедыі. Так што тая кніга, якую напісаў Алексіевіч, якая, дарэчы, я не ведаю, тут ці не тут, і наша абраная старшынём камітэта, арганізацыйнага камітэта. Дык вось кніжка Алексіевіч убірае ў сябе толькі малую частку гэтага болю, які жыве праз Чарнобыль у сэрцах вельмі многіх беларусаў. Дзякуй вялікі. Гэта быў Уладзімір Некляеў. І спадар Уладзімір згадаў прозвішча Святланы Алексіевіч, нашай нобелеўскай лаўрэаткі па літаратуры, якая ў гэтым годзе пагадзілася стаць ганаровым старшынём арганізацыйнага камітэта нобелеўскага шляху. І кніга Святланы Алексіевіч «Чарнобыльская малітва» гэта, канешне, адна з кніг, якія захоўваюць і на ўвесь свет прагаварылі гэтую памяць пра Чарнобыль. Сапраўды чалавечую памяць, яна складаецца з чалавечых аповедаў. Гэта тое, пра што ўлада не хацела гаварыць у тыя гадзіны і ў тыя гады. І я ведаю, што Святлана Алексіевіч, яна не шмат распавядала пра гэта, што яна пачала працаваць над гэтай кнігай яшчэ ў першыя дні пасля чарнобыльскай аварыі. Таму, канешне, яна сама з'яўляецца унікальным сведкам гэтага. Традыцыйна чарнобыльскі шлях вельмі яскрава аформленае мерапрыемства. Як я ўжо згадвала, першы чарнобыльскі шлях прайшоў у 89 годзе. Тады ягонымі заяўнікамі былі Зянон Пазняк, цяперашні старшыня таварыства беларускай мовы Олег Трусаў і Олег Хадыка. Вельмі актыўна прымалі ўдзел у арганізацыі гэтага мерапрыемства мастакі. Мы ведаем такі сімвал чарнобыльскага шляху, гэта звон чарнобыльскі. Мы спадзяёмся, што ён таксама хутка з'явіцца тут. Палітычная сапраўды гэта акцыя. Мы бачым, што не так шмат яшчэ пакуль у нас менавіта так званых чарнобыльскіх плакатаў, чарнобыльскіх слоганаў, але вельмі шмат людзей, якія выйшлі са сваімі лозунгамі. Вот маладыя людзі патрабуюць свабоды Эдуарду Пальчысу. Гэта вядомы пад псеўданімам Джон Сільвер, стваральнік сайта 1863.com. Зараз паспрабуем пашукаць кагосьці з арганізатараў ці з людзей, якія сапраўды з'яўляюцца сталымі ўдзельнікамі чарнобыльскіх шляхоў.
Ці прынамсі, давайте паглядзім, вот з'явіўся яшчэ адзін плакат. Гаспадар Алесь Марачкін, вось чалавек, які ведае пра чарнобыльскі шлях найбольш. Гаспадар Алесь, можна вас у прамы эфір радыё «Свабода»? Я на кожную акцию, а сегодня на Чорнобыльский шлях принес свой плакат, и где люди пишут свои думки относно Островецкой АЭС, относно нового Чорнобыля. И таким чином этот же плакат становится твором мастацтва. А на папярэднія шляхі, якія былі плакаты, дзе яны захоўваюцца? На попереднем шляху был плакат супраць расійскіх баз на Беларусі. И я его демонстрировал у галереи книгарни Гальяфы, где проходит зараз моя выстава. Гаспадар Алесь, ну мы ведаем, што чарнобыльскі шлях заўжды быў такім шчыльнай супрацай мастакоў і палітыкаў і проста дзеячоў грамадскіх. Як гэта пачалося? Можете згадаць першыя шляхі? Я не далучаны до гэтага яшчэ з 86 года, тому что мой сын Игорь, его взяли в армию, в войско, и он был ликвидатором, и он был в этой зоне. Поэтому Чернобыль пройшовся, как кажуть, по моей семье. Вот. А після я намалевал Маті Божия, ахвяру Чернобыля, которая находится у Жодина в церкве. И вариант у Белорусском народном фронте, и каждый год берут эту икону, этот образ, и она удельничает в шести. На ней был напад, где в 96-м году. Вот. А так я сегодня тут только, я повинен тут быть. А звон калі з'явіцца? Звон? Звон, тут треба у шатерника запитати. Звон повинен бути. Він так само, по-моєму, фронті знаходиться. Дякую вялікі. Гэта ручка і написати своє слово сюди. Просто розписатися. Гэта мастак Алесь Марачкін, які традыцыйна удзельнічае ў чарнобыльскім шляху. Не, только на белом. Вот так же, вот тут здесь. Что ты ховаешь? Это нормально. Я позвоню. Да, гаспадар Віталій Ромашэўскі, адзін з арганізатараў чарнобыльскага шляху. Мы ўжо трохі распавялі пра планы, пра які мы даведаліся да таго, але, можа быць, вы нам таксама паведаміце, што будзе адбывацца ў бліжэйшыя некалькі гадзінаў. Таксама адразу задам вам пытанне. Мне ўжо перадаюць, што каля чарнобыльскай капліцы ўсё ж такі ёсць АМАП, ёсць гэтыя сталы, на якіх нібыта збіраюцца правяраць людзей. А раней была інфармацыя, што дамовіліся, што гэтага не будзе. Ну, вы ведаеце, літаральна 20 хвілін мы там былі, якраз у Facebook наши активисты скинули эту информацию. Там не было рамок и не было столов, на которых проверяют людей. Може, хіба яны зараз выставили. Были аўтазакі, сапраўды, за церквой, але ну, вось мы будем спадзявацца, что рамки яны зараз не выставяць, бо інакш фактычна это будзе азначаць зрыў мітынга, бо людзі ну, не здолеюць яшчэ таким холадам праходзіць эта працэдура ўся займе ну, не менш за гадзіны праходжання праз металладэтэктары. Ну а планы у нас застаюцца незменнымі. Мы у 18:30, ну, я думаю, что, может, троху позднее, бо пачакаем яшчэ людей, которые едут с працы, рушым до Чарнобыльской каплицы. Там с 20:00 до 21 будет адбывацца мітынг. Пасля складання кветак і знічак запалівання до помніка ахвярам Чарнобыльской катастрофы. Ну и вось план мітынга такі. Мы спадзяемся, что сёння, не гледзячы на надвор'е, все ж таки люди прыйдуць і пройдуць і шэсцем і паслухаюць выступоўцаў. Раскажите, калі ласка, хто з'яўляецца арганізатарам чарнобыльскага шляха і што гэта за інфармацыя пра нейкую неверагодную суму, якую нібыта міліцыя прасіла за ахову ці за забеспячэнне гэтага мітынга? Ну, арганізатарам і замоўшчыкам чарнобыльскага шляху з'яўляецца шэраг палітычных партый. Это беларуская хрысціянская дэмакраты, это партыя зялёных, партыя БНФ, рух за свабоду, ну і таксама аб'яднаная грамадзянская партыя і некалькі іншых ініцыятыў. Таксама эколагі далучыліся ў гэтым годзе. А кожны раз при замаўленні
акцыі. Ад нас патрабуюць заключэння абавязковай дамовы з міліцыяй, з хуткай дапамогай. Ну, прынамсі, хуткую дапамогу мы заўсёды пагаджаемся аплачваць, таму што розныя могуць быць выпадкі. А вось міліцыя, яна наадварот, як паказвае практыка, стварае перашкоды дзеля правядзення мітынгаў і наадварот правакуе людзей. Раней мы памятаем, некалькі год назад таксама людзей збівалі міліцыянты і хапалі. Таму мы адмаўляемся ад іх паслугаў і ў гэты раз таксама адмовіліся. Але трэба адзначыць, што апетыты ў іх заўсёды растуць. І ў гэты раз яны запатрабавалі 35 мільёнаў аплату іх паслугаў, нібыта вось за ахову, а реальна невядома за што. Мы адмовіліся, але яны пагражаюць штрафамі і пагражаюць таксама у дачыненні да арганізатараў, пагражаюць, што яны так ці інакш будуць гэтыя грошы спаганяць з нас. Дзякуй вялікі. Гэта Віталій Рымашэўскі, адзін з лідараў беларускай хрысціянскай дэмакратыі і арганізатар чарнобыльскага шляху сёлетняга. Можам падняцца трохі паглядзець, што адбываецца, колькі людзей прыйшло. Канешне, найлепш было б відаць гэта ўсё з пляцоўкі глядзельнай кінатэатра «Кастрычнік», але ніколі не дазваляе міліцыя туды ўздымацца. Мы спадзяемся, што цяпер вы бачыце як найлепшую карціну таго, што адбываецца ў Менску перад кінатэатрам «Кастрычнік». Насупраць Акадэмія навук. І вось стаяць актывісты, бачу Леаніда Кулакова, бачу Максіма Вінярскага, якія трымаюць якраз такі плакат чарнобыльскай атамнай, прынамсі, тэматыкі «Астравец, другі Чарнобыль». Некаторыя палітычныя рухі, некаторыя актывісты таксама выкарыстоўваюць чарнобыльскі шлях, каб яшчэ раз засведчыць сваю антыатамную пазіцыю і выступіць супраць будаўніцтва атамнай электрастанцыі ў Астраўцы. Нет? Да, до дороги как бы. Я хочу просто бачить. До дороги. Люди послухайте, да, початку акції, так, машини ще побачили. Наколькі я разумею, арганізатары ўжо паступова нават выстройваюць калоны, якімі людзі будуць рухацца, разгортваюць новыя плакаты. Гэта прадстаўнікі, я думаю, што гэта прадстаўнікі, спадар Алексей, добрый дзень. Мы ў правым эфіры Радыё Свабода. Чарнобыльскі шлях і увогуле ўся праўда, ўзняццё тэмы Чарнобыля непасрэдна звязаная з дзейнасцю Беларускага народнага фронту. Якая гісторыя Беларускага народнага фронту у правядзенні чарнобыльскіх шляхоў? Ну, гісторыя доўгая, складаная, былі добрыя чарнобыльскія шляхі, былі чарнобыльскія шляхі, калі былі жорсткія рэпрэсіі ўладаў. Мы памятаем і сутычкі, 96 год, і іншыя гады. Мы памятаем, што улады імкнуліся ўвесь час ствараць перашкоды, таму што фактычна чарнобыльскі шлях была адна з акцыяў, якія утварылі Беларускі народны фронт, калі народ выходзіў патрабаваць праўду пра Чарнобыль. І да гэтага моманту вся праўда пра Чарнобыль не была раскрытая. І тое, што мы сёння кажам, улады хлусілі 30 гадоў таму, улады працягваюць хлусіць нам сёння. Шмат у якіх накірунках, але найперш сёння мы хочам звярнуць увагу на тое, што улады хлусяць пра наступствы Чарнобыля, які працягвае забіваць беларусаў. Я ведаю, што традыцыйна партыя БНФ выпраўляецца ў такую вандроўку па, так скажем, чарнобыльскіх мясцінаў. Ці было гэта ў гэтым годзе і якія ўражанні?
Так, у гэтым годзе таксама мы наведвалі забруджаныя тэрыторыі, выселеныя вёскі, упарадкавалі там тэрыторыю. Мы бачым, што ўлады закінулі гэтыя камяні, бачна, што там досыць здаўна улады не наводзілі нейкі парадак. Аднак, што найбольш уразіла, гэта тое, што шмат якія шыльды пра радыяцыю, пра забарону ўвахода ці ўезда, яны знікаюць. І нават там, дзе яшчэ 2 гады таму стаялі такія шыльды, сёння мы бачым заараныя палі, то бок землі рэальна вяртаюць у сельскагаспадарчы зварот, і гэта вельмі моцна ўражвае, і, натуральна, гэта недапушчальна. Дзякуй вялікі. Алексей Янукевич, прадстаўнік Беларускага народнага фронта, узняў складаную тэму пра вяртанне земляў, якія лічыліся забруджанымі ад наступстваў чарнобыльскай аварыі. Вяртанне у... Ідуць перамовы паміж арганізатарамі і... Ну давайте тогда организовывайте, пожалуйста. А якія прэтэнзіі? Радыё Свабода ў прамым эфіры. Якія прэтэнзіі ёсць да ўдзельнікаў мітынгу? Вы поговорите с участниками, с организаторами, вам все ответят. Спадар Віталій, якія да вас прэтэнзіі? Ну вось супраць таго, каб расцяжка стаяла каля праспекта, была зараз міліцыя, хаця я сказаў тое, што людзі не замінаюць праходу насамрэч. Вось тут ходнік, як вы бачыце, чысты, і ніякіх падстаў прыбіраць людзей з ходніка побач з праезжай часткай няма. Мы адмыслова паставілі там расцяжку, каб людзі таксама, якія праязджаюць, бачылі, што за акцыя праходзіць. Так што... Вы калі дамаўляліся выканкамі, вам былі вызначаны нейкія... Ну, было дамоўлена, што ходнік будзе вольны. Ну, реально, як вы бачыце, ён вольны, і людзі могуць спакойна тут хадзіць. Ну, апроч міліцыянтаў, тут больш нікога асабліва няма. Добра. Дзякуй вялікі. Вот сапраўды мы можам паглядзець на гэты плакат, які выстаўлены, які можа бачыць увесь праспект. Незразумела сапраўды, чым ён перашкаджае, можа перашкаджаць менчукам ці тым людзям, якія не планавалі далучыцца да гэтага шэсця. Звычайна прадстаўнікі праваахоўных органаў, яны як звыкла прысутнічаюць тут у самым-самым высокім складзе. Вот я бачу кіраўніка Менскага АМАПа Дмітрия Балабу, як мінімум. Такое адчуванне, што вот сапраўды не хоча ўлада, каб такая тэма ўздымалася больш шырока, чым за гэтымі рамкамі, якія яна вызначыла. Хто не трымае расцяжку, просьба зайти за рамки. Не было претензий до милиции, они не чаплялись до тех людей, которые стоят в расчатке и должны просить. Просьба не выходить на рамку, давайте еще раз, меня там не было. Не выходзіць за рамкі, гэта такі слоган, пад якім праходзіць большасць шэсцяў, якія арганізуе проста грамадскасць. Нават не ведаю, што сказаць. Яшчэ адзін плакат, яе ўжо разгарнулі за рамками не расійскай ядернай пагрозе. Што ён азначае? Ці можна даведацца, што азначае ваш плакат? У нас тут написано не расійскай ядернай пагрозе. І гэта лозунг супраць будаўніцтва АЭС, расійскай АЭС у Остраўцы. Ну і таксама як узгадка пра 30-гадовую трагедыю сённяшнюю дату, таму што тое кіраўніцтва, якое было тады ў Савецкім Саюзе, ну, канешне, адказнае за гэта. І дагэтуль усе наступствы адбіваюцца на жыццях людзей. Вось. Што вы самі ведаеце, памятаеце пра Чарнобыль? Я, канешне, сама не магу сказаць, што нешта памятаю, таму што я нарадзілася толькі ў той год. Але ў мяне ёсць знаёмыя, якія жылі в Прыпяці і якія памятаюць гэтае высяленне. Вельмі блізкія знаёмыя, і таму я з першых вуснаў ведаю, як жахліва адбывалася ўсё гэта. Гэта, безумоўна, вельмі страшная трагедыя, катастрофа, і трэба памятаць, і трэба змагацца з тымі наступствамі, якія сёння дагэтуль не вырашаны, дагэтуль застаюцца. Дзякуй вялікі. Давайте паглядзім, як фармуецца калона. Людзі ўжо выстройваюцца, рухацца далей па маршруце шэсця. Недзе спераду мусіць быць і чарнобыльскі звон.
Вось якраз таки звон на месцы. Вось так традыцыйна выглядае чарнобыльскі шлях. Звон наперадзе, далей ікона, далей ідуць плакаты. Шэсце пачнецца неўзабаве. Цікава, што цяпер ужо нікога не цікавяць рамкі, за якія нібыта хтосьці можа выйсці. Некаторая частка людзей яшчэ застаецца каля на пляцоўцы перад кінатэатрам «Кастрычнік», і там таксама ўжо адбываецца нешта цікавае. Давайте паспрабуем падысці бліжэй. Там таксама ёсць людзі з плакатамі. Можно побыть с вами стать? Yes, I don't speak local language. Really? Ну, не local language. А што у вас плакат по-беларуску? Да. Да. Што за плакат і чаму вы тут? I really cannot speak. You really can speak. Okay. Where are you from? I'm from Serbia. Дзяўчына прыехала з Сербіі, але трымае плакат па-беларуску. Астравец да пенсіі не дажывем. Яшчэ група людзей, відаць, гэта прадстаўнікі аб'яднанай грамадзянскай партыі «Спадар Казлоў». Вы выйшлі таксама партыйнай, відаць, суполкай на шэсце. Якое стаўленне партыі, якая пазіцыя партыі ў дачыненні да шляху, ў дачыненні да атамнай тэмы? Ну, во-первых, мы считаем, что власти относятся к тем людям, которые живут сейчас на зараженной зоне, преступно. Я считаю, что были все возможности для того, чтобы создать им человеческие условия, там, где большое заражение, отселить. Я думаю, что никто бы не отказался, будь у них в чистых районах, достойные человеческие условия. Думаю, что была возможность у власти создать рабочие места, чтобы люди работали и зарабатывали, а не тихо там умирали. И остаются вопросы по тому, куда девается вот эта сельхозпродукция, вот эта продукция животноводства, которая растится, убирается, тратятся деньги, вот кто ее ест. Вот, поэтому наша партия выступает за то, чтобы максимально улучшить жизнь людей, вот, живущих на этих территориях. И мы считаем, что Островецкая АЭС — это еще одна угроза катастрофы. И мы считаем, что она не принесет нам никаких благ. Во-первых, электроэнергия, она получается одна из самых дорогих вообще из всего возможного. И вот эта опасность катастрофы еще одной, да, я считаю, что это недопустимо. Ну, как-то так. Дзякуй вялікі. Гэта спадар Мікалай Казлоў і аб'яднаная грамадзянская партыя са сваімі плакатамі, са сваёй дэлегацыяй на чарнобыльскім шляху. Вот спадар Казлоў ужо казаў пра тое, што ніхто не ведае, хто есць гэтую прадукцыю. І сапраўды усе СМІ перадрукавалі даследаванне, якое апублікавала агенцтва Associated Press, якое насамрэч зробленае журналістам беларусам, пра тое, што у зоне, якая дазволеная для вядзення сельскай гаспадаркі і для пражывання людзей на беларускай тэрыторыі, знойдзенае малако з перавышэннем стронцыя ў дзесяткі разоў. І гэтае малако паступае пасля на малаказаводы. Гэты чалавек, ён адмыслова пастаўляе малако для вырабу малочнай прадукцыі. Пакуль што ўлады, наколькі я ведаю, адмовіліся прызнаваць гэтую інфармацыю і лічаць, што яны сапраўды вырабляюць чыстую прадукцыю. Людзі, якія патрабуюць свабоды уже згаданаму намі Эдуарду Пальчыцу, гэта Джон Сільверу, і таксама Кірылу Селівончыку. Это беларусы, які знаходзяцца ў расійскай турме.
за перапост у суполцы ВКонтакте. Дарэчы, Кірылу ўжо хутка маюць вызваліць, калі я не памыляюся. Яшчэ група людзей з досыць крэатыўнымі, па-моему, гэта прадстаўнікі партыі «Зелёныя» і прадстаўнікі экалагічных рухаў. Спадарня Ірына, можна пагаварыць з вамі ў прамым эфіры радыё «Свабода»? Ірына Сухій, як вас прадставіць? Як кіраўніцу «Экадом»? Ну, я член Совета Экадома. Член Совета і таксама вы член сябра партыі «Зелёныя». Да. Што гэта у вас за делегация, з якой повестки вы вышли сюда? Ну, это «Зеленая сеть», это «Экадом» и это партия «Зеленых». Мы вот готовились к чернобыльскому шляху. И, ну, у нас, конечно же, ну, главные вещи по поводу того, что Чернобыль продолжается, и он не закончился, и 30 лет это не значит, что все осталось в прошлом. И, конечно же, нам не нужен новый Чернобыль, новая Островецкая АЭС, и поэтому стоп АЭС. И, конечно же, есть альтернатива, и вот смотрите наши, мы любим ветряки и прочие возобновляемые источники энергии. И вот ядерная невеста идет к тем, кто строит АЭС, зовет их замуж. Спадарня Тацяна, гэта была Ірына Сухій, сябра Совета арганізацыі «Экадом». Тацяна Новікова, экалагічная актывістка. Вы традыцыйна былі адным з заяўнікаў чарнобыльскага шляху. У гэтым годзе гэта не так? У гэтым годзе гэта не так, таму што я зараз жыву ў двух краінах, у Злучаных Штатах Амерыкі і ў Беларусі. І таму, вы ведаеце, у гэтым годзе партыя «Зелёных», беларуская партыя «Зелёных» з'яўляецца заяўніком, і гэта вельмі добра, таму што база, вось гэтая свядомасць, палітычная свядомасць эколагаў і «Зелёных» яна расце. І я, як заўжды, являюся удзельніцай чарнобыльскага шляху, і у гэтым годзе мы хочам сказаць, што 30 год гэта вельмі мала для таго, каб мы маглі сказаць, што няма болей наступстваў Чарнобыля. Наступствы Чарнобыля мы будзем назіраць на працягу мільёнаў гадоў. Гэта не 3 гады, гэта не 30 гадоў, гэта амаль не 300 гадоў, гэта мільёны гадоў. Таму што уран, таму што плутоній, таму што усе гэтыя элементы распадаюцца вельмі доўга. І зараз мы бачым прыступную такую абыякавасць да гэтай праблемы, абыякавасць грамадства да праблемы наогул Чарнобыля, будаўніцтва беларускай АЭС. Гэта не павінна быць так, таму што гэта наша з вамі здароўе, гэта здароўе нашых, гэта здароўе дзяцей, гэта здароўе наступных пакаленняў людзей. І таму я заклікаю усіх наогул распыніць вочы і наогул задумацца над тым, дзе мы жывем, як мы жывем. І вось гэта наша асноўная мэта, таму што мы выходзім на чарнобыльскі шлях. Дзякуй вялікі. Я перадаю микрофон своей коллеге Галине Абакунчик. Она проведет с вами наступные паўгадзіны, и мы будем рухаться, видать, у 6 до Чарнобыльской каплицы. Галина. Дякую, Александра. Нагадаю, что эфиры «Радио Свобода» мы ведем прямую трансляцию с штогадовой акции, вулічнай акцыі «Чарнобыльскі шлях». Зараз мы распачнем шэсце, прынамсі мы пойдзем у галаву калёны, якая ўжо выстройваецца для таго, каб рушыць гэтай працэсіі, каб нагадаць грамадству пра тую трагедыю, якая адбылася 30 гадоў таму ў Беларусі. Пакуль мы будзем даходзіць да галавы калёны, я бы хацела колькі словаў узгадаць маштабы гэтай акцыі, маштабы гэтай трагедыі, якая адбылася ў Беларусі 30 гадоў таму. Лічыцца, што і так і ёсць, Чарнобыльская АЭС знаходзілася на тэрыторыі Украіны. Гэта Кіеўская вобласць. Але у выніку выбуху бальшыня радыактыўных асадкаў апалі на Беларусі. І 23% тэрыторыі краіны нашай апынуліся забруджанымі пад уздзеяннямі
радыактыўных выкідаў. 70% гэтых выкідаў апынуліся на нашай тэрыторыі. Продолжу нашу информацию, продолжу крышечку пазней, а зараз будем глядеть, что отбывается вокруг нас. Вот так бачим, колонна уже рушила по проспекту уздовж вулицы, по узбочинах. Люди, як бачите, несут бело-червоно-белые стяги Еврозвязу. Напереди колонны стяг с погоней. До тієї пори, поки колона рушила, уже на початку стояла, несли в руках образ у пам'ять усіх загиблих у виніку аварії. Маці Божа ахвяраў Чарнобыля, так называецца гэты абраз, які быў намаляваны мастаком Алексеем Марачкіным, прысвечаны гэтай трагедыі, які штогод ідзе гэтай працэсіяй да Чарнобыльскай капліцы. Колькі словаў скажу пра атрыбутыку гэтага сённяшняга дня, падрыхтоўкі гэтай акцыі. Скажу, што нам паведамляюць нашыя чытачы, слухачы, гледачы нашага сайта «Радыё Свабода», што у бліжэйшых вуліцах тут знаходзяцца аўтазакі з дужымі дзецюкамі. Невядома з якой мэтай, але, як правіла, гэта прадстаўнікі спецслужбаў, якія дапільноўваюць акцыю. Наперадзе чарнобыльскі звон, які адбівае жалобныя гукі ў памяць той трагедыі, якая адбылася. Так вось я продолжу. У людскіх стратах Чарнобыльская авария, якая мела для Беларусі, гэта 2 мільёны пацярпелых. З іх 500 000 дзяцей. Больш за то, як ужо казалі нашы папярэднія выступоўцы, на этих тэрыторыях забруджаных працягваюць жыць людзі. Это больш за 1 мільён чалавек, 1 300 000 прыкладна. Каля 400 000 чалавек былі адселены з забруджаных тэрыторыяў. Наступствы і ўздзеянне на арганізмы людзей до конца не вывучаны. Адзінае, што кажуць навукоўцы, лекары, што дакладна вядома, што захворванне шчытападобнай залозы ёсць прамым вынікам уздзеяння Чарнобыльскай аварыі. Што тычыцца астатніх органаў, на якія хварэюць людзі, то пэўнай такого дакладнага значэння не даюць. Но тым не менш, не даюць не таму, што яго няма, а таму, што оно не вывучана. Да гэтай пары оно не вывучана. Чарнобыльскі шлях увогуле адбываецца з 1988 года. Ён не праводзіўся толькі аднойчы, у 2011 годзе, калі гарадскія ўлады забаранілі шэсце і адбыўся толькі мітынг. Все астатнія гады акцыя праходзіла бесперапынна. І ў ёй удзельнічалі вялікая колькасць людзей, тысячы людзей удзельнічалі. З кожным годам гэтая лічба мяняецца. І гэтае пытанне таксама вартае абмеркавання. Чаму людзі, як ужо сёння казалі, чаму грамадства стала больш абыякавым, што ли, да гэтай тэмы. Святлана Алексеевич, пра якую таксама сёння ўзгадвалі, сказала, што чарнобыльскі шлях – гэта адна з нагодаў, адна з магчымасцяў грамадства нагадаць пра гэтую трагедыю, якая ніяк не знізіла сваёй актуальнасці і вастрыні. І таму яна ёсць ганаровым старшынём гэтага шэсця.
Як чуємо, демонстранти скандують лозунг «Живе Білорусь». А я би пропонувала зараз послухати удільників шесті, які йдуть тут у голові колони. Один з їх святар Православної церкви. Добрий день. Радіо «Свобода». Хотіла б колькі словаў называться, назовитесь, як ласка. И ведаю, что вы не первый год удельничаете в этой акции, да. Правда? Даже если ведаете, так, эти в 80-м году там нас даже побили количество. Ну, вот такое было. Да, а под час выборов у нас, когда с Козулиным шли, тоже там побили и вельми ОМОНовцы. И, ну, зараз это уже, говорит, 30-е наша шлях до свободы, шлях до памяти человечей, чтобы люди звернулись до Бога и памятали, что наше життя зависит от Бога. Ви, я так розумію, святар Да, Білоруської автокефальної православної церкви, яка знаходиться у ганенні на нашій території, на території Білорусі. Ми фактично являємося мандровною церквою, тому що доводиться день збиратися і проводити свої молебны в разных хатах, а летом уже лечите на природе. Что бы вы сказали на той конт, что вот окромя автокефальной православной церкви тут ніколи не було представників інших конфесій? Православної, білоруського екзархату Руської православної церкви, католицького костюлу, протестантських церков. Може, гэты люди присутнічають, але принаймні ніколи не представляли собою церкву? Да, офіційно не хочу себе представляти, но я не ведаю, чим вони руководствуються. Але я думаю, церква должна была быть с народом и все завсёды представлять свой народ всюди, сярод мировой общественности. Щоб ви сказали, щоб ви їм сказали, вот вашим, ну як тут нельзя сказати, напевно, колегам, але все ж таки духовним особам інших церков. Сказать только, чтобы не забывали про свой народ и памятали, откуда и для кого церква создана, кому Христос пришел, чтобы звернуть народ до Бога. Или церква и народ не могут без Бога быть. Дякую, велике, дякую. Шесть йде вузькими ходниками по вулиці Сурганова. Ну, це традиційна, знову ж визначена владами шестя. Колонна з цієї причини витягнулася на довгу відлеглость. Частка колони вже доходить тут до першого перекрижування, а її закінчення ще і не видать, принаймні. Відомо, що у колоні йдуть політики, мастаки, многие громадские активисты, просто неабыякавыя люди, чорнобыльцы таксама. Будем мець спадзяванне, што паразмаўляем з гэтымі людзьмі і кожным з гэтых людзей. Так, як я вже казала, колона доўжыцца на вялікую адлегласць, таму для таго, каб не было такой разрыву, людзі спыніліся, каб дачакацца астатніх удзельнікаў шэсця.
Пакуль рухаемся, будем далей размаўляць з удзельнікамі. Тут таксама ў галаве калоны адзін з лідараў партыі БНФ, так, Ігор Лялькоў, які зараз несе абраз. Ігор, колькі словаў. Я думаю, што вы удзельнічаеце ў этой працэсе, в этом шэсці таксама не першы год. Далёка не першы. Кожныя гады, асабліва ад пачатку, ад 1988 года, мы памятаем, што шэсці мелі тысячы людзей, так? Зараз хваля гэта зменшылася істотна. Як вам падаецца, чаму? Вот некаторыя з удзельнікаў таксама кажуць, што людзі сталі больш абыякавыя, што ли, да гэтай тэмы. Это віна грамадства, ці чыя, ці чый-то недагляд, ці чаму? Ці сапраўды не варта звяртаць увагі? Як вы лічыце? Я думаю, што дзяржава вельмі шмат робіць для таго, каб людзі забыліся на Чарнобыль. Нездарма учора падчас канферэнцыі, якую арганізоўвала ўлада, гаворка ў асноўным ішло пра тое, як вярнуць чарнобыльскія землі у севазварот, вырошчваць нейкую прадукцыю. І я думаю, што дзяржава шмат зрабіла для таго, каб людзі забыліся на гэтую дату. Ну і як мы бачым, што пэўныя вынікі вось гэтай урадавай палітыкі яны ўсё ж такі ёсць. Тое, што сёння на шляху не столькі людзей, колькі можна было б спадзявацца пабачыць у 30-ю гадавіну Чарнобыля. Я думаю, што ў значнай ступені гэта ўсё ж такі плён дзейнасці дзяржавы. Ну а апрача таго, конечно, выраслі ўжо новыя пакаленні, для якіх, магчыма, Чарнобыль гэта не такая балючая і важная тэма, але для нас, я думаю, што гэта якраз такі урок, што, можа быць, мы таксама трошкі адпусцілі, как бы сказаць, гэтую тэму, што не столькі казалі, колькі мусілі казаць на працягу апошніх, не знаю, 10 гадоў пра наступствы Чарнобыля для Беларусі. Я думаю, што гэта таксама для нас тое, што сёння не так шмат народу, гэта той урок, што мы павінны вярнуцца, як Беларускі народны фронт, да чарнобыльскай тэмы. І таму што сапраўды гэта і на сёння застаецца вялікай праблемай для Беларусі, а яшчэ ў святле будаўніцтва АЭС новай на тэрыторыі Беларусі, гэта тое, пра што трэба гаварыць. Дзякуй, Лекі, дзякуй. Мы зараз ідзем вуліцамі і бачым, што мінакі, якія тут ёсць все ж такі на вуліцах, гэтым вельмі непагодным днём спыняюцца і глядзяць на калону. Вельмі было б цікава іхняе меркаванне. Мы паспрабуем паразмаўляць з гэтымі людзьмі, якія не ўдзельнічаюць у шэсці, але зважаюць на тое, што адбываецца побач. Тут у калёне ідуць людзі, грамадскія актывісты, палітыкі, якія, як уже чуем, скандуюць лозунгі
супраць будаўніцтва атамнай электрастанцыі Астраўцы, але ёсць таксама і людзі, якія ідуць з палітычнымі лозунгамі. Сярод такіх актывістаў ёсць Наталья Гарачка. Я бы хотела, Наталья, колькі словаў вашага пасылу. Вот, думаю, што не ўсе нашы гледачы ведаюць партрэт гэтага чалавека, вы што ў руках несеце. Напэўна, не кожны ведае, хто гэта, што гэта за асоба, што здарылася, чаму вы ўвогуле з гэтым партрэтам зараз тут? Я з гэтым партрэтам, гэта Эдуард Пальчыц, гэта яго псеўданім Джон Сільвер, гэта той, хто зрабіў сайт 1863. Я лічу, што патрэбна несці гэты партрэт на чарнобыльскім сцягу, бо ў нас зараз маральны Чарнобыль, маральны, калі людзей зневажаюць, знішчаюць не толькі радыяцыяй, але і адносінамі. Вось, калі грамадзянін Беларусі знаходзіцца за кратамі ФСБ у России, и наше кіраўніцтва не прымае ніякіх дзей, каб вызваліць яго оттуда, гэта і ёсць Чарнобыль. На што такое государство, калі яно не заботится о сваіх грамадзянах? Ваш такі пасыл, то бок вы лічыце, што падчас этой акцыі трэба выказваць усе... Маральны Чарнобыль. Мы павінны улічваць і маральны Чарнобыль, які адбыўся ў Беларусі. Ён уже даўно. Грамадзянства не ведае амаль, што з нашымі людзьмі, якія знікаюць, якія пападаюць за краты ФСБ. Прыклад таму Надзея Саўченка, але за яе борацца людзі Украіны і урад. Наш урад за наших грамадзян, вось за Эдуарда і другіх, не змагаецца, не вызваляе. На што нам такі ўрад? Дзякуй вялікі, дзякуй, Наталья. Тут у Калёне таксама я бачу, што ёсць людзі са значкамі удзельнікаў ліквідатараў аварыі. Зараз мы паспрабуем паразмаўляць з людзьмі, якія з'яўляюцца удзельнікамі ліквідацыі аварыі на ЧАЭС. На жаль, пакуль гэтага не ўдалося. Зараз я прапаную паразмаўляць з людзьмі, якія ёсць тут на ўзбочынах гэтых ходнікаў, якія бачаць, на жаль, не ўдалося. Ну, будзем з іншымі маладымі людзьмі размаўляць. Добрый день, молодые люди. Калі ласачка, для радио «Свобода» скажите, ці вы удзельничаете в этой акции? Да. Вы так само удзельники, так? Так, удзельничаем. Только приехали. Вы приехали аднекуль? Нет, з Мінску мы. Так чаму не удзельнічаеце ў шэсці? Удзельнічаем, мы пачакалі і... Але чаму? Людзі маладыя, як правіла, ну, больш далёкія ад такіх нейкіх праблем сацыяльных, што ли? А чаму вы ўзялі ўдзел все ж таки? Ну, я лічу, Что хочете сказать? Что хотите сказать вот вашим удзелам, ваш посыл? Ну, увогуле, што пра гэтую праблему нельга забываць, ну і высказаць пазіцыю, што я лічу, што АЭС строіць не трэба. Ну, или сделать усё, каб гэта было максімальна безопасно, максімальна людзі больш ведалі, што гэта, якія праблемы могуць узнікнуць. Вось так вот. Ці магчыма, як вы лічыце, сёння зрабіць безопасную АЭС? Только першы крок, мабыць. Только першы крок, каб выказаць свае апасенні на гэты конт. Дзякуй вялікі, дзякую.
Ну што ж, будзем рушыць далей, спрабаваць прайсці ў галаву калоны. Не ўдалося паразмаўляць нам з мінакамі, якія не ўдзельнічаюць у шэсці. Аказалася, што вот збольш усе ўдзельнікі. Что забыть тебе доглися, продали и отдали полон. Что забыли тебе доглися, продали и отдали полон. Бейте в сердце, не бейте печаль, не давайте чужими быть. Ай, почуют, як сердце началь, обратимой староцы болить. Хай почують, як серце ночами, обратимой староцы болить. Добрый день, добрый день. Журналисты радуя. Хотели попытаться у людей, які не удзельнічаюць у шэсці. Вы, напэўно, не удзельнічаеце, правда? Я удзельнічаю, Вы так я само просто удзельнічаеце. помогу. Понятно. А вы удзельнічаеце? Ні. Скажіть, ласочка, ці ведаеце, што гэта? Дзеля чаго гэта шэсць? Не ведаю. 30 гадоў Чарнобыльскай аварыі. Так, зразумела. Што вы думаеце пра тое, што вот людзі ідуць, нагадваюць, ці трэба гэта рабіць увогуле? Павінна трэба. Трагедыя адбылася. Житье наше. Это обязательно надо. Я там был, у меня родственники там в Хойниках живут, и мне больно за то, что натворил этот Чернобыль. Як вам падаецца, ці сёння вот усё зроблена, каб людзі жылі ў чыстых зонах, каб мы ели чыстыя прадукты, ці всё сёння робіцца ў дзяржаве, як вам падаецца? Я думаю, не ўсё, але робіцца. Ось я маю 4 детей, и маленький у меня 6 годов, до 6 годов выезжала в санатории, отпочивала. Это же так само оздоровление деток наших. Што думаеце пра новую Чарнобыльскую станцыю, якая ў Беларусі будуецца? Ну, я не ведаю, павінна людям патрэбна ж, раз будуецца. Попугать других политиков и в другие страны. Нам хватает электроэнергии, только ее экономно надо использовать. А это единственно, он говорил, что у нас у соснах есть оружие, ему это оружие как раз дасподобы, до сердца. Дякую вялікі. Будзем рушыць далей, но па ходу будзем размаўляць таксама з арганізатарамі шэсці. Сёння тут з намі адзін са старшыняў партыі Беларуская хрысціянская дэмакратыя Павел Севярынец. Павел, можа быць, адносна ці то абыякавасці, ці то недасведчанасці людзей. Зараз размаўляла з жанчынай, якая не ўдзельнічае ў шэсці, якая сказала, што трэба нагадваць пра аварыю. Але пра новую станцыю даволі павлажліва выказаўся. Вы што думаеце? Можа, і сапраўды не так все страшна, як нам падаецца? Насамрэч, все страшней, чым нам падаецца. Таму што Чарнобыль это, як кажуць, як абаротная медаль сённяшняй Рэспублікі Беларусь. Беларусь такое светлае імя, а вот печатка Чарнобыля за 30 гадоў это праяўляецца як такі павольны негатыў. Яна просто мае сусветнае значэнне. Беларусы паміраюць ад вось гэтай нябачнай радыяцыі, гэтага нябачнага зла. Сотні тысячаў людзей губляюць імунітэт, хварэюць на рак. Гэта просто, катастрофа, якая будзе пакаленні, якая будзе трываць пакаленні. І ўсяго гэтага зблізку не бачна. Это все можа быць бачна толькі там, я не веду, 22-м стагоддзі, можа быць ацэнена на поўніцу. Таму тыя, хто гэта адчуваюць, і тыя, хто выходзяць на чарнобыльскі шлях, это людзі, якія апярэджваюць сваю эпоху і свой час у нейкім сэнсе. Павел, уже гаварылі пра гэта, што
цягам вот гэтых гадоў, дзесяцігоддзяў того ж самага чарнобыльскага шляху тут выходзіла ад некалькі сотняў да тысячаў людзей, так? Колькасць змяншаецца і цяпер мала. Чаму, як вам падаецца? Падаецца, што дае пэўны плён дзяржаўная прапаганда адносно таго, што жыць можна. Людзі прывыклі да таго, што лейкемія ў Беларусі норма, да таго, што рак у раннім узросце, ну, бывае. Таксама кажуць, Чарнобыль ужо не задумваючыся. І не заўважаюць, што дзяржаўныя праграмы по ліквідацыі наступстваў Чарнобыля згорнутыя, не заўважаюць, што даўно ўжо едзім радыяцыю, якая распаўзлася па ўсёй краіне. Можна было просто параіць тым, хто гаворыць, што нічога страшнага няма, ехаць сюды ў чарнобыльскую зону, сяліцца, там рэзідэнцыю там паставіць, хай бы кіраўніцтва там жыла. Тады бы усе паверылі, што можна ехаць, можна жыць. Не, чамусьці едуць раз на год туды. Для того, каб просто паказаць, памыць карову перад візітам Лукашэнкі і ўсё. Павел, я упэўнена на 90%, што у каментарах, якія з'явяцца на нашым сайце вот пасля гэтай відэатрансляцыі, будзе гаворка пра тое, што апазіцыя не здольная сабраць вялікую колькасць людзей, што, можа, трэба былі нейкія іншыя формы. Ці вы бярэце на сябе такія закіды? Ну, вядома, трэба браць на сябе такія закіды. Мы вінаватыя ў першую чаргу. У першую чаргу, калі штосьці не так, трэба вінаваціць сябе. Таму, канешне, адказнасць за гэта ў тым ліку і на нас, на апазіцыйных лідарах. Але з іншага боку, і тое, што людзі збіраюцца дагэтуль, і тое, што людзі ідуць, і тое, што гэта сотні людзей, і тое, што гэтыя людзі робяць нешта, тут таксама у плюс. Таму наша адказнасць ёсць. І, безумоўна, 30 гадоў Чарнобыля павінна быць больш людзей. І, безумоўна, это недапрацоўка наша агульная. Ну, але калі хтосьці будзе глядзець трансляцыю, значыць, ужо прыцягнутая ўвага, ужо, як кажуць, тэма ёсць пра што разважаць, таму што Чарнобыль — гэта катастрофа і трагедыя, на якой можна разважаць усё жыццё. Дзякуй, Вялікі Павел, дзякуй. Будзем рухацца на пачатак калёны. Яна даволі доўгая. Бачым, што... Дакладней не бачым, што ёсць заканчэнне і амаль не бачна пачатку. Гэта гаворыць пра тое, што людзі далучаюцца. Так звычайна бывае, што з месца выходзіць адна колькасць людзей, а да месца прызначэння прыходзіць зусім іншае, бо людзі ўсё ж такі далучаюцца, і бачым, што шмат людзей стаяць на ўзбочынах, якія таксама проста глядзяць на тое, што адбываецца. Хацела б пацікавіцца. Не скажаце некалькі словаў. Ці ведаеце што-нибудь, што адбываецца? Вот что это за шествие? Шествие 30 лет Чернобылю. Вот. Это случилось в 86 году, 26 апреля. Мы тоже пострадали. У меня сын 85-го года рождения. Мы поехали в Гомельскую область. Ходили автобусы, все. Мне тяжело говорить. Разумею. Як ви лічыце, ці все зроблена для того, каб ліквідаваць тыя наступствы? Ці все робіцца на сённяшні дзень? Ці ліквідаваны яны? Вот нас заспокаивает, что нібыта ўжо і праблемы-то нема. Ці ёсць эта проблема? Есть проблема, и большая проблема. Вот я больше ничего говорю. Дякую вам, вялікі, дякую. Ну вот так бачым, што тыя людзі, якія тут стаяць на ходніках, яны калі не ўдзельнічаюць, но проста ўдзельнічаюць маральна. Зараз пераходзім дарогу, уже набліжаемся да плошчы Бангалор. Калёна крыху запаволіла шэсце, каб дайшлі астатнія ўсе ўдзельнікі, а я перадаю мікрафон маёй калезе Александры Данько. Яна будзе працаваць за наступныя 30 хвілін. Калі ласка, Александра. Дзякуй вялікі, Галіна. Вось мы бачым, што шэсце традыцыйна спыняецца на светлафоры. Цяжка вельмі сказаць, колькі людзей прыйшло і спрабавала даведацца
у арганізатараў, але пакуль што ніхто не ацэньвае, якая менавіта колькасць, але магу сказаць, што людзей не менш, чым на дзень волі, і гэта прыблізна, напэўна, 1000 чалавек ёсць. Звыкла прысутнічаюць у прадстаўнікі ўсіх палітычных рухаў, лідары беларускай апазіцыі. Бачыла ў калёне Алеся Бяляцкага, бачыла ў калёне Мікалая Статкевіча, прадстаўнікоў руху за свабоду, прадстаўнікоў руху «Гавары праўду». І там у канцы калоны застаюцца зялёныя са сваімі крэатыўнымі сцягамі, са сваёй такой адмысловай падрыхтоўкай да гэтага чарнобыльскага шэсця. Ва ўспамінах Олега Трусова, аднаго з першых арганізатараў чарнобыльскага шляху, у 89 годзе прачытала, што яны былі ў тыя часы вельмі здзіўленыя тым, як шмат чарнобыльцаў, ліквідатараў, пацярпелых далучалася да Беларускага народнага фронту. І заўжды, канешне, на чарнобыльскіх шляхах было шмат людзей, якія непасрэдна мелі дачыненне да пераадолення наступстваў аварыі. Звычайна ў людзей былі такія памятныя знакі на адзенні, гэта былі ці медалі, ці яшчэ нейкім чынам яны былі вызначаны. Вы ведаеце, з гэтым разам спрабавала знайсці ў калёне кагосьці, хто мае гэтае дачыненне, і пакуль што нікога не сустрэла. Будзем спадзявацца, што з кімсьці удасца ўсё ж такі пагаварыць. Трансляцыю беларускай службы радыё «Свабода» можна глядзець на нашым сайце «Свабода.орг», на нашым канале ў YouTube, у сацыяльных сетках. Сачыце за Дар'я. Можна попросить вас у простый эфир радио «Свобода». Это громадская активистка Дар'я Слабченко. Я ведаю, что Дар'я, якая живе цяпер у Голландии, у Амстердаме, принамсі кожны год адмыслова прилетала на День воли сюды. Гэтым разом, по-моему, на День воли не атрымалася, але атрымалася на чарнобыльскі шлях. Так, я думаю, что ёсць калі магчымасць. У нас 3 асноўныя акцыі, таму трэба хаця б на одну з іх у год наведваць як грамадскі доўг, тым больш што 30 год. Сёлета. Важная дата. Дар'я, што даведаліся беларусы пра Чарнобыль за гэтыя 30 год? Увогуле пра атамную энергію, пра яе наступствы? Ці ёсць? Наадварот, забыліся за гэтыя 30 год, таму што я памятаю, нават калі мы былі маленькія, нас у школе чамусьці вучылі, у нас былі адмысловыя прадметы, нам распавядалі пра радыяцыю, як трэба гатаваць прадукты харчавання. Мы ведалі, колькі распадаюцца там кожны элемент, зараз гэтага ніхто не ведае папросту. Я думаю, что только все горш стало, и то, что мы будуем новую станцию, это вельмі сумно. Дар'я, доўгі час у свеце было такое уяўленне пра Беларусь як пра чарнобыльскую краіну, як пра нейкую там вырашаную зямлю, пракажоную зямлю. Засталося гэтае стаўленне? Баяцца беларусаў, баяцца прадуктаў беларускіх, не ведаю, ехаць у Беларусь? Так, яно засталося. Я працавала тут летась з голландскімі журналістамі, і нават для візіту ў Гомель яны збіраліся набываць аднаразовыя нейкія боты і адзенні, запытвалі, ці могуць яны там есці ежу. Гэта все засталося. І нават калі я зараз ехала ў Беларусь, на мяжы бачыла 3 фуры ірландскай гуманітарнай дапамогі, якая сюды ехала. То бок я думаю, што Чарнобыль гэта пакуль наш асноўны маркер, на жаль. Больш такіх ніякіх станоўчых асацыяцый з нашай краіны няма. А як саму шэсце ў гэтым годзе? Я думаю, за надвор'е оно выглядае таким трохи нейкім хмурным, і людзі, мне здаецца, нейкія стомленыя, ці што, падаецца. Можа быць, холодно. Я думаю, што так, это за надвор'е. Дзякуй вялікі. Дар'я Слабченко прыехала з Амстердаму якраз на чарнобыльскі шлях. Кажа пра тое, што Беларусь па-ранейшаму застаецца для ўсяго свету чарнобыльскай краінай. Вы ведаеце, я таксама, можа быць, падзяляю гэтыя страхі, бо у той час, калі ты наведваеш заражаныя тэрыторыі, калі ты бываеш у зоне, таксама на пачатку думаеш, ой, нешта там адбываецца. По-моему, это удельники руху «Пошук». Это не вы. Кто вы и навошта гэта? Добрый день, мы анархисты. Мы з'являемся
ярыми праціўнікамі розных здзекаў над прыродай, кшталту будоўлі атомных электрастанцый. У 21 стагоддзі это сапраўднае цемрашальства. У нас есть столькі варыянтаў здабываць энергію, а мы робім крок у 20 стагоддзі, і гэта найбольш жудасна, пры тым, які досвед мы маем з кропкі бачнай таго, наколькі Беларусь пацярпела ад чарнобыльскай катастрофы. А вы нейкую конкретную организацию представляете? Пошук. А який у вас накірунок? Мы анархо-зеленые? Мы анархісты, пры гэтым мы як бы розныя спрабуем ахапіць дзейнасцю, розныя як бы крыніцы, розныя вехі актыўнасці. У тым ліку на дадзены выпадак мы не бачым нічога шмат больш важка, ну, на дадзены вось дзень, на дадзеную дату, чым як бы супрацьстаяння забудовы АЭС. Тут два аспекта самых важкіх. Найперш гэта ставіць пад пагрозу як бы не толькі сусветную небяспеку, а існаванне беларускага народу ў прынцыпе. Па-другое, гэта яшчэ больш эканамічная залежнасць ад суседняй імперыі. Як вы лічыце вось ваши гэтыя паэры? Выберемся з эфіру Еўрарадыё. Гэта Павел Сергей. Так, чаму вы прыйшлі сёння на гэтую акцыю? Я ведаю, што вы звычайна ўсё ж такі ваши прадстаўнікі вашай арганізацыі хавалі твары і нікому не паказваліся, а гэтым разам вы ўсе з адкрытымі тварамі. Што здарылася? На акциях нас идентификовали, и в большинстве наших активистов, которые тут присутствуют, уже приходили до дома протокола, уже выкликали в суды, давали штрафы, репрессовали. Тому мы уже просто не бачим сенсу ховать твары, коли все равно выники одни и те же. Слухайте, ну вот ваше пакаленне недзе 18-25, так? Так. Што ў гэтым пакаленні ведаюць пра Чарнобыль? Баяцца? Ну, мы зараз живем, поколение молодятка, оно вельми обыякавае, оно ввогуле аніяк не ставится до ні проблемы Чорнобыля, ні до проблемы будаўніцтва АСС. Есть адзінкі, которые разумеюць, что будаўніцтва этой Островецкой АСС может статься як эканамічным, як і экалагічным просто коллапсом. Тому все вельми сумно, вельми мало цікавленых у гэтым людей. У пошуках гэта адзіная акцыя, вот чарнобыльскі шлях выказаць сваю такую антыатомную пазіцыю, ці вы нешта яшчэ робіце? Мы своей деятельностью захапливаем некалькі накірункаў. Гэта як і нацыянальна. Навіта антыатомную. Не, мы ввогуле, у нас есть отдельный экологичный накірунок. Мы выступаем супраць такой з'явы, як спешизм, эксплуатация одного вида іншым. Все мы ведаем про нацизм, расизм, сексизм, но мало кто ведает про спешизм. Мы вот выступаем за то, как люди отмовлялись от эксплуатации живёл беспотребной. Ну, например, где можно показать апошняя наша акция, это пикетирование цирка, может, вы бачили, когда мы пикетировали Белгосцирк. Так само мы пикетируем дельфинарии, зоопарки и тому подобное заведение. Скажите, калі ласка, а вот гэтые, як называются, вот это, что это вы, дым, который опускают, что это такое? Это фаер. Это фаер. А навошта ён тут? Ну, для привлечения внимания, это больше зручно. А гэта бяспечна? Так. А милиция до вас не чаплялася за гэта? Пока что не. И за День воли так само? За День воли всем активистам пришли протоколы. И вас осудили до чего? Судов пока что не было. А, еще не было? Не было судов. Дякую вялікі. Гэта група Пошук. Пошук, да, я памятаю. Дякую. Павел Сергей. Адмысловая група актывістаў са сваімі досыць прынцыповымі поглядамі, якая выходзіць на кожнае шэсце. І вот у гэтым шэсце яны даводзяць, што не патрэбнае Беларусі будаўніцтва новай атамнай электрастанцыі. Ну, я так разумею, што гэтыя людзі ўвогуле выступаюць супраць атамнай энергіі. Яны такія традыцыйныя экалагічныя актывісты. Колонна дайшла по улице Сурханова, мы дошли до універсама Рыга, як гэта называлася раней, калі вы памятаеце Дзень волі сёлета спыніўся менавіта тут. Тут месца менш, і за колоннай сачыць цяжэй і цяжэй яе сфармаваць. Я мела магчымасць назіраць за тым, як працуе міліцыя. Таксама ўсё вельмі спакойна, толькі супрацоўнікі ДАІ сочаць за тым, каб не выходзілі на праезную частку удзельнікі мітынга. Вот гэтае славутае заставацца за рамкамі, яно для гэтага
митинга характерные. Калі знаходзіцца ў сярэдзіне калёны, яна падаецца зусім не малой. І нягледзячы на надвор'е, сапраўды вельмі холадна і ўсё ж такі трохі ідзе дождж, людзі прыйшлі. Працягваецца шэсце такім жа парадкам. Зараз мы дойдзем да наступнага светлафора і зноў шэсце разаб'ецца на некалькі частак. У прамым эфіры Радыё Свабода. Зараз мы з вами пакажемся ўсім нашим гледачам. По-моему, мы з вами сябруем на Фейсбуку, але я не памятаю, як вас зваць. Просто костюм, так? Не, гэта я смерць ёсць, і я падарожнічаю па свеце аўтаспынам. Я быў уже ў Чарнобылі, у Злучаных Штатах Амерыкі на Трымейл-Айленд, потым быў на Фукусіме 5 гадоў таму, і зараз вось рухаюся на Астравец. Такія справы. Скажите, калі ласка, вы таксама вельмі малады чалавек. Як вы думаеце, Беларусь памятае пра Чарнобыль? Ну так, и, конечно, то есть чернобыльский отбиток остался, ну, можно сказать, на кожной семьи. То есть я сам народился, ну, после выбуху. То есть я думаю, что, ну, это сапсавало здоровье, то есть мне, моим родным, близким. А цяпер варта думаць пра нейкую небяспеку, ці засталіся нейкія наступствы, ці ўжо можна паўсюль ездзіць, піць спакойна малако, есці гэтыя грыбы, ягады збіраць? Не, конечно, все доследования показывают то, что, ну, радиационный фон застаецца просто высокім, і, ну, шмат якія землі нельга выкарыстоўваць ні для жылля, ні для сельскай гаспадаркі, іх трэба выводзіць з карыстання. То есть, ну, але наша ўлада просто, ну, прадоўжвае іх апрацоўваць. Вось. Як вы думаеце, вось улада, яна ўсё кажуць пра тое, што яны ведаюць пра радыяцыю людзям, ці не? І ці варта казаць насамрэч? Можа быць, людзі баяліся б больш? Не, конечно, гэту тэму варта абмяркоўваць. Гэта павінна быць, ну, тэма на грамадскае абмеркаванне. То есть, ну, все гэта понятно, ну, зразумела, што просто укрываецца ад людзей. То есть кажуць пра тое, што, ну, уже прайшло 30 гадоў, гэта дастаткова, але там, ну, мы ведаем другие прыклады, дзе, ну, а насамрэч выбухаў было шмат па свеце, то есть гэта больш за 50 выбухаў. То есть мы ведаем 4, ну, вялікіх, гэта Трымейл-Айленд у 79 годзе першы раз было ў Злучаных Штатах Амерыкі, потым Чарнобыль, потым Фукусіма. І я спадзяюся, што мы не будзем будаваць гэты рэактар у Астраўцы, ну, таму што у нас, в прынцыпе, няма такого недахопу электрычнасці, да. І, ну, невядома, куды мы, калі мы пабудуем, куды мы будзем экспартаваць гэтую энергію, таму што ні Літва, ні Польша, ну, не хацяць закупаць
І зараз яны плануюць лабіраваць на еўрапейскім узроўні, каб замарозіць будаўніцтва станцыі. Дзякуй вялікі, гэта Уладзь Сташкевіч у такім незвычайным касцюме атамнай смерці, якая едзе на Астравец. І вы сапраўды паедзеце? Спадзяюся, што ніхто мяне не возьме, ніхто не будзе ўкладацца ў тое, каб прывесці смерць да Астраўца. Спадзяюся на сумленных беларусаў. Дзякуй вялікі. Уладзь казаў пра тое, што сапраўды гэта не адзіная катастрофа, якая адбылася ў галіне атамнай энергіі ў свеце, але, канешне, усе эксперты пацвярджаюць, што па магутнасці выкідаў, па наступствах, ды нават па смяротнасці, гэта самае страшнае, што адбылося за ўвесь гэты перыяд. Чарнобыльскі шлях усё ж мемарыяльнае шэсце, таму не спяваюць людзі песні, як звыкла на такіх акцыях. Не так шмат гучыць лозунгаў, але вось такім чынам супрацоўнікі дарожных службаў рэгулююць рух і не даюць. Гаспадар Зміцер, Беларуская служба Радыё Свабода, мы ў прамым эфіры. Якая у вас чарнобыльская гісторыя? Ведаю, што ў кожнага беларуса ёсць свая чарнобыльская гісторыя. Ваша якая? Моя гісторыя вельмі простая. Я быў такім смаркачом. У 86 годзе вазіў навоз на тачцы на нейкія там на гарод да мамы. Вось і трапіў, можа быць, это была тая навальніца ці не тая, но якраз 26 я памятаю, што было вельмі цёпла і горача, і я з этой тачкай дзесьці там закранула мяне трохі. Ось, такая асабістая гісторыя. Ось, а все астатняе, тое, што ўсе асабістыя гісторыі, нейкія знаёмыя людзі, якія па невядома якіх прычынах маглі паміраць і памерлі ад анкалогіі. І мой добра вядомы сябра, які быў прафесарам у Бараўляна, Геннадий Миколаевич Муравьёў, яшчэ пры жыцці казаў, што статыстыка замоўчваецца і што нам усяго, што павінны гаварыць пра хваробы, звязаныя з Чарнобылем і з анкалогіяй, не кажуць. Вось такая гісторыя. Скажите, ласка, вось уже колькі разоў, гэта быў Савецкі Саюз, да, колькі разоў памянялася ўлада? Тыя часы былі людзі моцна незадаволеныя тым, што ім не кажуць праўды. А цяпер як вы адчуваеце? Вы ведаеце ўсё, што вы мусіце ведаць пра радыяцыю? Той, хто цікавіцца, напэўна, можа даведацца. Зараз нашмат больш магчымасцяў для таго. Другая справа, што людзі, некаторыя наўмысна не хочуць ведаць то, што, можа быць, павінны ведаць, альбо стомленыя нейкімі іншымі праблемамі, акрамя тых, якія ёсць. Гэта ж небачна, яна нават паху можа не мець. Вось нешта там. І грыбы, як бы тыя, і грыбы, якія людзі спажываюць з радыяцыі, таксама на смак тыя самыя, што без радыяцыі. Таму, як кажуць, вочы не бачаць, сэрца не баліць. Чалавек такі блізкі да вёскі, я б сказала. Да? Вот як вы адчуваеце? Людзі сочаць за тым, дзе яны збіраюць гэтыя грыбы, дзе яны збіраюць гэтыя ягады, ці правяраюць яны іх? Я вам такую весялейшую гісторыю раскажу. Мы калісьці з Глебам Лабадзенко вярталіся з Гародні і спыніліся на скрыжаванні і ў Новагрудак на гарадзенскай трасе. І там стаяла вельмі прыгожая дзяўчына з свежымі грыбамі, лісічкі ці што там было. А ў Юбівскім раёне досыць так, фонд не маленькі, скажем так. Я яе пытаю, прызнайся шчыра, шмат радыяцыі? Не шмат. Яна так сказала, як бы ў жарт. Яна ёсць, і я не ведаю, што адказаць, як бы, в этом сэнсе.
Дякую вялікі, Зміцер Войцюшкевич. Як вам тут? Давно не былі? Ну, я стараюсь каждый год приезжать. Ну, по-моему, год не был на Чернобыльском шляху. А так стараюсь штогод. Дякую вялікі, спевак Зміцер Войцюшкевич подзяліўся сваёй чарнобыльскай гісторыяй. Таксама ўсе часта кажуць, што да радыяцыі не відаць і не чуваць. Як мне сказалі, у Хойніцкім раёне яна не бегае, не кусаецца. І нават чалавеку абазнанаму цяжка зразумець, што адбываецца. Я сама хадзіла ў зоне з дазіметрам, і калі ты бачыш гэтыя паказнікі, ну, спачатку 0,1, 0,1 гэта норма, пасля 1,5, пасля 2,5, пасля 3,7. Ну, для цябе гэта проста лічбы, ты не адчуваеш, з табой все адбываецца нармальна, ты лічыш, што ты можаш па-ранейшаму там знаходзіцца. Частка калоны ўжо перайшла вуліцу Сурганова і рухаецца ў бок Чарнобыльскай капліцы. Частка засталася яшчэ ззаду. А я перадаю мікрафон сваёй калезе Галіне Абакунчык, і яна працягне нашу трансляцыю. Дякую, Александра. Нагадаю, что Радио Свобода веде прямую трансляцию с Чорнобильской акции «Чорнобильский шлях». Зараз мы стоим на перекрыжевании улицы Сурганова. Я хочу звернуть увагу на одну такую околичность. Тут есть люди, які збирають гроші на помнік Олесі Черкашину. Це білорус, який загинув в Україні у змаганні за незалежність на Українському фронті. І бачу людей, які кладуть ахвірування. Хотіла поговорити з вами. День добрий. Бачила тільки що, як ви складали ахвірування на помнік, от бачимо, тут написано Олесі Черкашину. Ці ведаєте, хто Я це? не знаю, но бросила. Чому? Надо. Ну, вам потлумачили, кому это помнит? Да. Потлумачили? Да. Вы подтримливаете, что? Надо все-таки чуть-чуть. Скажите, а вот что тычется вот этой процессе, вот это шествие, ведаете вы, что это отбывается? Я не ходила на такие шествия. Ну, я бачу, что вы не удельничаете, але ведаете, что это за шествие? Память Чернобыля. Як вам подається, ці треба це робити? Ці важно? Не знаю, это нужно, наверное. Як ви думаєте, проблема Чорнобиля, вона вже у нас зникла для білорусів, чи вона ще є? Нет еще. Ну, не могу, я не помню просто. Ну, про Чорнобиль ви чули? Ведаєте, що це за Да. трагедія? Як ви лічите, вона для білорусів вже вирішена, закончена, чи треба ще людей рятувати, чи треба людей лічити? Да, потому что сама мучаюсь. Все. Як мучаєтеся? Ну, щитовидка мешает вон. Менавіта ви лічите, що з Чорнобилем зв'язано, так? Да, потому что 7 лет было только мне. Ці добре вас лечать. Ці ви там жили, може? Я тут вот живу. А раніше жили, може, там, де? Нет, здесь. Все равно тут. Чорнобиль достав і тут вас, Да, так? тут достал. Ясно, дякую вам велике, дякую. Пожалуйста. Хотіла би кілька слов у вас запитатися. Назовітеся, чому збираєте, як збираєте, ці відгукаються люди? Люди вельмі добра адгукаюцца. Мяне зваць Пракапович Павел, Малады фронт. Збіраем ахвяраванні, каб усталяваць помнік у Берасце, там, дзе ён пахаваны, Алесь Чаркашин, наш герой. Вось зараз рыхтуецца помнік Генік Лойка, знакаміты наш скульптор, рыхтуе помнік для Алеся Чаркашина. І спадзяемся, што ўлетку ён будзе гатовы і мы усталюем. Ці шмат не хапае сродкаў, ці складаюць людзі ахвяры ўсё ж такі? Ахвяруюць добра, нават з замежжа дасылаюць. І людзі вельмі добра адгукаюцца. Тут людзі вельмі ахвотна пакідаюць ахвяраванні для Алеся Чаркашина, таму што ведаюць, хто гэта. І тут людзі сабраліся тыя, каму баліць за Беларусь і за нашу будучыню, і за тое, каб у нас быў мір, і таксама, каб і экалогія у нас была, праблемы экалагічныя вырашаліся таксама. За Беларусь увогуле людзі, якія сёння сюды прыйшлі, яны душой хваруюць за Беларусь. Дякую вялікі, дякую вялікі. Мы будем працягваць наше шэсце, спрабаваць дайсці до калоны, до першай ці до іншай часткі. Скажу толькі, што ўжо хвілін, пэўна, 10-15 калона не можа прайсці перакрыжаванне на вуліцы Сурганова.
І хочу зауважити таку околічність. Пішохідний переход, от бачимо, зараз висвічує 20 секунд зеленого світла для того, щоб могли перейти люди. І більше за хвилину рухаються машини. Перепитала у дежурного інспектора ДАІ, что это за такая хуткость мусить быть у людей, как за 20 секунд они поспели перейти. Не кожный человек здолее, коли еще он криху хворий, то не кожный здолее за 20 секунд перейти дорогу. Накольки я пам'ятаю, доводилося бывать на этом перекрыжаванні в інші дні, що так хутко зеленое світло не скончалося. Ну, він стверджає, що так було завсёды, что менавіта 20 секундаў, каб перасекчы такую вялікую полосу для мінакоў. Ці даваць веры гэтаму тлумачэнню, што так заўсёды адбываецца, а не адмыслова ўсталявалі такі светлафор. Ну, это вырашаць самим удзельнікам шэсці, гледачам. Я толькі скажу, што вот нам паведамляюць нашы читачі, слухачі, які зараз сочаць за трансляцыяй, якія пішуць каментары, якія перадаюць смс з вуліц, што побач з шэсцем на прилеглых вуліцах паралельна шэсцю ідуць мікрааўтобусы без апазнавальных знакаў. Мікрааўтобусы ідуць услед за калёнай. Таксама ў дварах стаяць аўтамабілі з супрацоўнікамі міліцыі, хаця аўтамабілі цывільныя, маюць цывільныя нумары і не маюць атрыбутыкі міліцэйскай, но тым не менш там знаходзяцца супрацоўнікі міліцыі. Таму даваць веры, што тут все звычайным парадкам адбываецца, то ну цяжка. Все ж таки увага уладаў незвычайная да гэтага шэсця. Ну, зрэшты, так было заўсёды, так было каждый чарнобыльскі шлях. Я бы яшчэ хацела паразмаўляць з людзьмі, якія стаяць побач, што яны ўсё ж таки думаюць пра тое, што адбываецца. Зараз мы бачым такого чалавека сталага веку. Добрый день. Журналисты, идем вот шэсцем, хотели поцікавіцца, ці вы ведаеце, што гэта зараз адбываецца? Ну, как что, Чернобыльский шлях. Вы, конечно ж, не удзельник, правда? Не удельник. Чего шляху удельник? Вы таксама удзельник? Да, я иду. Як вам падаецца, што вот не шмат людзей все ж таки удзельнічаюць, многія стаяць. Чаму? Вот што вы думаеце пра гэта? Чаму людзі не масава удзельнічаюць? Ну, у нас наогул нема гражданского общества, и тому нету такой активности, якая потрібна. Чаму громадянської такої супольності нема? Як ви лічите, хто винуватий? Ми, ви, я, хто? Отсутствие демократии в Украине, вот по-перше. По-другое, то, что касается это Островецкой АЭС. Недавно Лукашенко сказал, что у нас будет переизбыток энергии. То есть они будут производить товар, який немагчыма продать никому. Потому что его себестоимость будет дороже, чем на европейском рынке себестоимость электроэнергии. Там 7 центов, а тут будет 15. Тому треба будет нам глотать эту электроэнергию в огромном количестве. Здорового сенсу нема, здається, правда? Не треба выключать светло. Все время должно быть все включено, потому что кудись надо девать этот поток энергии, який они создадут на Островецкой АЭС. Так вы эту идею не подтримливаете? Нет, я змагался с ней. Мы делали коллективное письмо в «Народная воля», оно было надруковано, але этот экземпляр зник, потому что не хотели, чтобы он попал на глаза Лукашенки. Дякую вам велике. Просим пробачення. Мусим доганять кальону. Коли ласка, просим з вами. Просим вести з нами. Ну, бачимо так само, що тут супроводжають кальону і машини хуткої допомоги, незважаючи на те, що від організаторів потребували заключати домови на мільйонну кількість оплат обслуг різних спецслужбів, і у тим ліку хуткої допомоги, тобто потребувалася велика оплата з боку організаторів. Ну, ті у виніку відмовилися щось платити, заявляючи про те, що вся організація відказна за її, кладеться на плечі організаторів, а відлічення у бюджет, які роблять усі
громадяне і забезпечують оплату вось гэтых службаў. Як бачым, калёна ўжо падыходзіць блізка да месца прызначэння, да плошчы Бангалор. І, як я уже казала, яна кожны раз пашыраецца з набліжэннем да месца мітынгу, калёна павялічваецца. Скажу таксама, што тут у калёне ёсць палітыкі, вядомыя палітыкі, не ўсе, правда, некаторыя былі ад пачатку, некаторыя далучыліся пазней. Да прыкладу, ад пачатку, ну, уже наши гледачы, хто бачыць трансляцыю, маглі бачыць выступленне інтэрв'ю з Уладзімірам Някляевым. Таксама распачынаў шэсці Мікола Статкевіч. Вот, на жаль, у калёне пакуль што я яго не сустрэла. Магчыма, што ён ёсць тут, але з-за вялікай колькасці людзей ўсё ж такі не так проста знайсці. Ёсць Тацяна Караткевіч, якая таксама далучылася ўжо ў працэсе шэсця. Так вось, працягваючы гаворку пра тое, што у калёне удзельнічаюць прадстаўнікі, лідары палітычнай апазіцыі, палітыкі, якія больш вядомыя, якія менш вядомыя, то варта адзначыць, што ў гэтых чарнобыльскім шляху за ўвесь перыяд яго правядзення ніколі не прысутнічалі прадстаўнікі ўлады. Прынамсі, афіцыйна пра свой удзел ніхто не заяўляў з іх. Яны праводзяць нейкія свае акцыі, як выезд у чарнобыльскія рэгіёны на адзін дзень. Такая практыка была колькі гадоў. Нейкія праводзяцца таксама, магчыма, семінары там ці круглыя сталы, нарады, урэшце рэшт, так это адбылося вот напярэдадні, але у самой акцыі, у чарнобыльскім шляху, вот разам з людзьмі, з простымі людзьмі, якія бяруць удзел у этой акцыі, прадстаўнікі ўладаў не ўдзельнічалі. Побач са мной кандыдатка ў прэзідэнты на апошніх прэзідэнцкіх выбарах Тацяна Караткевіч. Тацяна, вам пытанне. Як вам падаецца, чаму все ж таки ўлады, ну, як бы падзяляюць, ці падзялілі сябе ад людзей? Чаму не мае вот этой еднасці? Як вам падаецца? Чаму б не прыняць удзел у гэтай акцыі, ну, якую, ну, цяжка назваць палітычнай все ж таки? Ведаеце, ну только трэба знаходзіць сілу волі, каб весці размову, аргументаваць, так, адзін аднаму пра тое, як яны бачаць наступствы, што робіцца. Таму што сёння, калі ўключаеш тэлевізію, бачыш проста казку, што ўсё працуе, і праграмы працуюць, і міжнароднае супрацоўніцтва ёсць, але мы ведаем проста, як жывуць людзі. Да мяне там звяртаюцца ліквідатары з Калінкавічу і кажуць: Тацяна, будьце кандыдатам по нашай акрузе, тому што вось ёсць наступствы, ну, не вырашаюцца праблемы, давайте падымем гэтую тэму, так? Ну, першае, ну, улады, яны не гатовы да гэтага дыалога. Я думаю, што частка грамадзянскай супольнасці гатовая для гэтага. Вось, і трэба проста, ну, як бы усілле волі. Скажем, ці вы, як уже заяўлены палітык, які вядомы і ў Беларусі, скажем, зараз ідзе такое ваше актыўнае знаёмства, скажем, з еўрапейскай палітычнай элітай, то ці можаце вы вот асабіста, ці, скажем, як ваш палітычны рух, нейкі зрабіць унёсак у эту справу? Ну, па-першае, аб'яднаць хаця бы вот на нейкай глебе, аб'яднаць уладу і народ. Вот, скажем, на праблеме чарнобыльскай аварыі. Ці это магчыма? Слухайте, ну вот мне здаецца,
трэба працаваць з грамадствам. Да? Мы заўсёды весь час запытваемся, а што ўлада, а што апазіцыя, да? А трэба, каб за гэтымі словамі стаялі людзі і людскія справы. Так? Вось, напрыклад, на наступным тыдні я пойду сустракацца з міністрам сацыяльнай абароны і працы, дзе я буду падымаць пытанне там, вось, ліквідатараў і людзей, якія пастрадалі вось, пра іх льготы, пра іх жыццё. Так? Трэба, каб усе актывісты ў рэгіёнах таксама знайшлі людзей, а вы ведаеце, да? Што больш мільёна жыве на забруджаных тэрыторыях людзей. Каб яны працавалі з гэтымі людзьмі, выносілі на грамадскую думку, на відавочнасць гэтыя праблемы. Потому что объединять, ну, как бы можно только тогда, коли есть что? Коли есть голосы, разумеете? Ну, и коли есть альтернативное решение. Тому вот сегодня мы выпрацовываем их и вот пропоновали некалькі там, да, про то, что вернуть все чернобыльские законы там, и программы по социальной обороне в полном помере, так? На забруженных территориях людям увести сталым людям увести мораторий на подвышение пенсійного узросту, так, и все ж таки забараніць вырощивать сельхозпродукцию на гэтых территориях, так. Ну и, конечно, усім нам вельмі патрэбна дакладная інфармацыя о стане забруджанасці і што нам, беларусам, трэба рабіць, каб клапаціцца пра сваё здароўе, пра будучыню, пра новае пакаленне. Ці вы спрабавалі гэтае пытанне ўжо недзе абмяркоўваць і які ёсць водгук з боку ўладаў, ці ёсць? Мы абмяркоўвалі гэта на сустрэчы у парламенце, так, і будзем гэтае пытанне абмяркоўваць на сустрэчы з міністрам, так, што магчыма, што немагчыма. Ну і паўсюль, дзе вот мы ёсць, трэба гэтае пытанне падымаць. І я думаю, што парламенцкая кампанія дапаможа проста сфармуляваць яшчэ там такія вот тэзы, альтэрнатыўныя ідэі, якія могуць аб'яднаць вось і грамадства, і дэмакратычныя сілы, і ўладу, вось каб вырашыць гэтыя праблемы. Ці еўрапейская супольнасць таксама до конца досведчана, скажем, того, якая ситуація ёсць у Беларусі, ці яна вот робіць все, што можна, ці можна все ж таки яшчэ звяртацца з гэтымі пытаннямі? Як вам падаецца? Ці это пытанне все ж таки внутрибеларускае? Я думаю, што гэта пытанне беларускае, в першую чаргу. Но калі мы звяртаемся да еўрапейскіх інстытуцыяў, каб яны дапамаглі ці там да супрацы, трэба дабівацца празрыстасці. Так, ведаеце, ну, як рэалізуюцца гэтыя праекты, хто ўдзельнічае, якая ад іх карысць. І ну, за гэтым таксама павінна сачыць менавіта наша грамадства. Да? І не замаўчваць, потому что вось да чаго прывялі 20 гадоў ігнора. Ну, трэба казаць праўду. Ну что, будем говорить правду. Дякую великие. Ну вось такая позиция одного из лидеров руху «Говори правду», Тетяны Короткевич, говорить правду, ну так цяжка спрачацца з гэтым. Будем спадзявацца, што цяперашнія палітыкі дагрукаюцца да ўладаў, якія все ж таки скажуць правду. Калёна спынілася на чарговым светлафоры. Уже подходим ближе до Чернобыльской каплицы, до места призначения. По-ранейшаму калёну суправаджаюць лозунги. Удзельнікі гукаюць «Жыве Беларусь», «Веры можем, пераможем». Бо, ну, як многія тут казалі удзельнікі, што чарнобыльская праблема гэта не толькі экалогія, это экалогія яшчэ і палітычная і маральная. Это не толькі пытанне здароўя людзей, але яшчэ і маральнага аздараўлення. самый
Тут серед удзельнікаў мы бачым людзей розных узростаў. Мы уже размаўлялі з людзьмі больш маладымі, сталага веку, палітыкамі, грамадскімі актывістамі, ліквідатарамі, простымі людзьмі. Побач са мной зараз Віктор Криваль. Чалавек, які прыехаў сюды з Узды, правильно? Віктор, вас што прывяло? Вы тут прадстаўнік рэгіёну, вы сам па сабе неабыякавы чалавек. Вашая, увогуле, можа быць, і ўражанне ад этой акцыі. Ці першы раз вы, дарэчы? Конечно, не першы. Конечно, я удзельнік завсегдатай таких мерапрыемстваў. Я так разумею, не только Чернобыльского шляху, да? Конечно, социал-демократы у свой час социал-демократы в 18 году объявили об незалежности Белорусской Народной Республики. А мы, социал-демократы теперешние, конечно же, повинны удельничать, быть инициаторами 25 сакавіка. И я думаю, что одразу, коли изменится эта улада, 25 сакавіка будет сапраўдны день незалежности Беларуси. Сегодня мы говорим про 26 красавіка, так? Так. Тема вельми вось такая складаная тема для порозумения, например, европейцев. Чему? Тому что люди выходят 26 красавіка вось на такие мероприемства. Чему? Чему? Тому что яны не доверяют уладе. Улада, яна замолчвае проблемы, яна не кажа про тыя наступствы, якія Чорнобыль тады спачатку зрабіў. І што наперадзе у нас, так? Вось пра будаўніцтва АЭС пишуць, кажуць улада цяперашняя, а пра вось наступствы і пра праблемы, якія ў беларусаў могуць быць у медыцынскім, па этой плоскасці медыцыны і гэтак далей не кажуць. А людзі, вось тыя, хто зараз тут, яны сапраўдныя патрыёты. Вот гэта людзі, якія у якіх баліць душа за тое, што адбываецца. Так, цяжка не пагадзіцца, але, скажем, ці вы не расчараваныя колькасцю гэтых патрыётаў? Скажем, толькі што мы размаўлялі з Тацянай Караткевіч, кандыдаткай прэзідэнта, якая казала, што мусіць быць грамадзянская супольнасць. Як вам падаецца, ці яна у нас ёсць, ці яна у нас будзе, ці яна у нас зможа дамагчыся тае ўлады, тае праўды, пра якую вы толькі што казалі? Улада не хоча гаварыць праўду, она і не гаворыць. Як я можна прымусіць? Што тычыцца мяне, дык я не сомневаюся ні адной хвіліны, ні адной секунды я не сомневаюся ў тым, што грамадства яно стане гаспадаром рашэнняў, якія будзе прымаць улада, наступная улада, не гэтая. Тое, што казаць пра гэтую уладу, я думаю, што ёй засталося, вот мой прогноз, ёй засталося, мабуть, до конца этого года уже могут отбыться мероприемства. На мой погляд, это не пожадано. Изменений в уладе. На мой погляд, это не пожадано, потому что изменения треба рихтовать, как бы сценар змены улады был не по сценару, коли потрясение. Так? А коли вы мяркуеце, что тут магчымае патрасенне? Патрасенні заўсёды магчымыя. Патрасенні магчымыя заўсёды. І трэба заўсёды асцерагацца, каб па гэтым шляху не пайшло. Але ўсё ж такі мы гаворым пра тое, каб ці даможацца ці ёсць у нас грамадзянская супольнасць, ці можа дамагчыся таго, пра што мы зараз гаворым. Грамадская супольнасць, якая знаходзіцца ў цяперашнім стане, мы бачым па колькасці людзей. Разумееце, у дрэнным стане грамадская супольнасць знаходзіцца. Канешне, вялікая заслуга ў гэтым самого кіраўніка дзяржавы, ён пра гэта клапаціўся увесь час. У кавычках клапаціўся, так? Але зараз ён, дарэчы, на мой погляд, зноў жа, зараз ён у вельмі цяжкім становішчы, таму што заўсёды прыходзіць час, калі трэба думаць пра тое, каму аддаць уладу. І ён зараз бачыць, што кіраваць ён ужо не ў стане, так? А каму перадаць? Ён выкасіў увесь усіх, значит, моцных ігракоў, што тычыцца партыі, так?
наприклад. А як можна, зараз він відчуває що? Відчуває проблеми його які? За особисту безпеку, раз, за безпеку сім'ї, раз, за курс країни. Кому передати можна? Ведаеце, тут можна говорити шмат, так? Это тема, як би сказати, політиків, політологів, да? А коли говорити, ну от ми зараз проходимо мимо і бачимо, яка стоїть відеокамера на міліцейській машині. Здавалося б, Чорнобильський шлях, дозволена акція. Дзеля чого ці здимки? Ну, це питання, звісно, тим людям, які це все роблять, і, звісно ж, відказу на їх громадство не отримає. Ну, але протягнемо говорку все ж таки з Віктором. Віктор, все ж таки, давайте говорити більш приземлено. Скажем, про людей звичайних, які побач з вами, там, де ви живете, де працюєте, в УЗД, так? Наскільки вони готові до деяких створальних речей, до тих же перемін? Про які ми зараз говоримо? Про стваральныя рэчы казаць вельмі складана, тому што крызіс і ён беспрацоўе і так далей пра стваральныя рэчы, а пра грамадскі супраціў, пра адстойванне інтарэсаў местачковых і так далей, то прыязджайце, калі ласка, ў Узду, прыязджайце до нас у Узінскі раён, у нашай вёскі. Я вам покажу гэта на прыкладзе. То бок вы поўныя аптымізму, что у вас там есть что знакомиться, да? Мы не летутенники, мы говорим про то, что у нас факты есть. Приходите, я вам покажу факты готовые, а не то, что я, например, думаю, что знайду. Факты я вам покажу. Это цудовно. То бок, я хотела бы все ж таки от вас почуть, я уже почула оптимизм, так? Так. Вы маете оптимизм на ближайшую будущее, что все ж таки ситуация будет лепше в нашем громадстве? Я упевнений в гэтым. І я упевнений чому? Тому що я сам з'являюся стваральником ось того оптимізму, про який кажу. І гэта галоўная, галоўная подстава бути упевненим. Дякую велике. Все, поспіху, удачі вам в ваших справах, найлепшого. Ну от бачимо, що є представники регіону, які настроєні так доволі оптимістично на то, як працювати на будущее, на зміни у самих різних керунках громадського життя. Зараз рухаємося вздовж вулиці Орловська і чуємо, що колонну підтримують сигналами автомобілі, які рушать по дорозі. І бачать цю колонну. Бачимо стяги з надписами «Бог є любов». Ну так треба розуміти, що це активісти партії «Білоруська християнська демократія». Ну, тим не менш, ничто нам не заминает с ними познакомиться. А это, оказывается, Олесь Макаев. Олесь Макаев с поплечниками, так, активист руху солидарности разом. Ці є солідарність, Олесь? Глядячи по нашій колонії не дуже, так? Ні, добре, бо в опошні годи було значно менше. Зараз і люди більше надіяння людей, і більше з людей, більше стягов. Ну, а мерапрыемства сапраўды жалобнае, 30 год катастрофы. Чарнобыльская вельмі праблемна з беларусамі і з ежай радыяцыяй. На жаль, мала гэтых пытанняў уздымаецца. І з онкалогіі вельмі шмат, ну, нават і сярод апазіцыі, нават сярод простых людзей зараз адыходзяць
уже ў жыццё вечнае, бо сапраўды онкологія гэта вельмі балючая тэма. Это звязана з радыяцыяй. І, на жаль, акрамя рэабілітацыі, ніхто не ўздымае на Беларусі сярод палітыкаў беларускі кампенсацыю ад Расіі наступстваў ад аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Бо сапраўды, калі ў Расіі няма грошай, яна можа рабіць проста зніжкі на свае рэсурсы, энергарэсурсы, якія асваиваліся і будаваліся не толькі расіянамі, но і украінцамі і беларусамі. Ви маєте на увазі Росію як переємниці Совєтського Союзу? Так, Росія як переємниця Совєтського Зв'язку, калі б яна сапраўды ні на бумагі гэты брат не дэкларавала, а сапраўды як старэйшы брат, як яны называюцца, мы маглі бы дапамочь беларусам по ліквідацыі наступстваў аварыі на Чарнобыльскай атомнай станцыі, якая адбылася 30 год назад. Росія допомагає нам у тим, що допомагає будувати атомну електростанцію у Астраўцы. Нам цвердзяць, што гэта будзе вельмі якаснае будаўніцтва па апошніх тэхналогіях. Што вы думаеце пра гэта? Ці маем усю інфармацыю, ці можна і давяраць? Цяжка давяраць таму, дзе адбыліся аварыі. На жаль, Чарнобыльская аварыя атомнай станцыі адбылася 30 год, і ніхто не, як кажуць, не даст гарантыю, што можа што-то выбухнуць і на гэтых новых атомных станцыях, якія будуе Расія. Тым больш, з кожным годам расце пагроза тэрарызма атомных станцый. Еўрапейскія краіны прымаюць розныя праграмы альтэрнатыўныя, значна таннейшыя за кошт эксплуатацыі будаўніцтва атомных станцыяў. І менавіта маючы бяспеку ад техногенных катастроф, ад прыродных катаклізмаў, як мы ведаем, Японія, ад тэрарыстычных пагроз, якія, дзякуй Богу, не адбыліся. Но магчыма быць, бо пагроза ўзрастае з кожным амаль годам. І ёсць звесткі, што і будаўніцтва нашай атомнай станцыі таксама не зусім ідэальнае, ёсць ужо вучоныя б'юць на бат, ёсць парушэнне і пры монтажы рэактару, і пры праектаванні самой атомнай станцыі ў Астраўцы. Таму все вельмі небяспечна. Гэту тэму павінен был вырашаць народ Беларусі. На жаль, яго ніхто не запытваў по гэтаму пытанню. Такім шэсцем, як вы думаеце, ці можна нешта дамагчыся, ці хаця бы прыцягнуць увагу да гэтага? Абсалютна магчыма нават такімі шэсцямі, бо гэта акцыя традыцыйная. Дзякуй Богу, што яна захоўваецца на Беларусі уже другі дзесятых гадоў. Гэта акцыя патрэбна народу Беларусі, і памяць пакуль ёсць ахвяры, ёсць пакуты беларусам не толькі пасцягамі апазіцыі, а трэба праводзіць традыцыйную акцыю Чорнобильський шлях. Чорнобильський шлях. Олесь, Вона вже традиційна. Олесь, апошнє, у вас на сцягу написано «Бог есть любов». Гэта таксама вельмі добра, бо я вернік. Мы праводзім малітвы і каля Чырвонага касцёла, калі ў нас з'явіліся палізняволеныя пасля выбараў 2010 года. І гэты сцяг был і на плошчу, нашымі вернікамі трымаўся. Таму лічу за гонар трымаць такі сцяг і на Чарнобыльскім шэсці. Дзякуй вялікі, дзякуй. Зараз мы уже подошли до Чернобыльской каплицы. Я передаю микрофон Александру Денько. Нагадаю, что это прямая трансляция Чернобыльского шляху 2016. Калі ласка, Александра. Дякую, Галина. Насамрэч, до Чарнобыльской каплицы яшчэ не так близко, а цяпер мы подошли просто до рамок, якія выставили праваахоўныя органы для того, каб праверыць удзельнікаў мітынга. Перш чым яны зойдуць на пляцоўку, на якой дазволены мітынг. Цяпер мы побачым, што адбываецца. Ці сапраўды людзі будуць праходзіць гэтую працэдуру праверкі. Прабачце.
Шановні люди, Иди положи цветы, и все, не пойдем мы тут щупали на шабону. шановні люди, хто має кішки, хто має клетки, Пошел ты, я не пойду. треба простити. Такое адчуванне, што людзі адмаўляюцца праходзіць дагляд. Мы бачым, што супрацоўнікаў МВАПа вельмі шмат. И ты еще не родился тогда. Боже, российские это храм. А чаму вы не хочаце ісці праз рамку? Потому что это, Это москальская вера. нельзя одразу. Який нам сенс істи? У нас нема ні знижок, ні кветок. Просто туди-сюди ходити за мапалцями праз рамки, я у гэтым ніякага сенса не бачу. Ну таму мы не збіраемся істи. Дзякуй вялікі, людзі спыніліся перад рамкамі, скандуюць лозунгі. По-моему, ні один чалавек яшчэ не прайшоў унутры да капліцы. Комітета, калі ласка, підійдіть до Харугви БНФ. І ще раз звертаюся, калі ласка, сябри комітета і заявники, просьба підійти до Харугви БНФ. Арганізатары спрабуюць вырашыць гэтае пытанне. Можам паглядзець, як сапраўды арганізавана, што хочуць, якую працэдуру хочуць правесці з удзельнікамі мітынга. Супрацоўнікі праваахоўных органаў, кожнага будуць даглядаць. Відаць, кожнаму давядзецца паказаць сваю торбу ці заплечнік. Частка журналістаў ужо знаходзіцца ўнутры. Я думаю, што, можа быць, журналісты нават і не праходзілі гэты дагляд. Пакуль што у арганізатараў няма рашэння, што рабіць. Нагадаю, што па звестках назіральнікаў яны ацэньваюць колькасць удзельнікаў мітынга ў 1000 чалавек. Хвілінку. Возьмем праз рамки! Мітинг буде тут, напевно. По просьбам тих людей, для кого ти мітинг замовлявся. Удзельнікі мітынгу адмовіліся праходзіць праз рамкі, адмовіліся праходзіць дагляд, каб прайсці да вызначанага ўладамі месца мітынга. Падыходзіць бліжэй, калі ласка, падыходзьце бліжэй. Хвост колонны мы попросим вельмі падысці тады сюды. Принято рашэнне, удзельнікі мітынга не хочуць ісці за рамкі. Рамкі сімвалізуюць рабскі рэжым, прынізлівы. Я прашу вас заўважыць, што на папярэдняй дамоўленасці з міліцыяй мінскай было дамоўлена пра то, што гэтых рамак не будзе. І сёння я сказаў таксама кіраўніку мінскага МАПа, што калі ёсць ад каго бараніць людзей беларускіх, то это ад іх персанальна. І прывёў яму факты, калі незаконна арыштоўвалі на мітынгах людзей. Ну зараз это яны рабіць не будуць, безумоўна. Таму вось тое, што выставлены этой рамкі, это парушэнне папярэдняй дамовы з арганізатарамі 6. Ну і па просьбе людзей, я думаю, што кароткі мітынг, хутчэй за ўсё, зараз мы параемся, арганізатары правядуць тут, а потым мы пойдзем все ж таки ускладзем кветкі для і знічкі да чарнобыльскай капліцы, да помніку ахвярам Чарнобыля. Так что вас папярэдзілі, што будуць рамкі і калі? Не, нас не папярэджвалі. На папярэдняй размове сказалі, што рамак не будзе. Рамак не будзе і доступ будзе вольны. І я хочу сказаць, што яшчэ там за паўгадзіны да акцыі тут не было гэтых сталоў і не было рамак. Яны выставілі напярэдадні. Ну, адмыслова, напэўна, думаючы, што мы можам пайці і там зрабіць мітынг на Акадэміі навук, таму вось так. Добра, так, арганізатары. Арганізатары прынялі рашэнне не заводзіць людзей за рамкі, якія ўсталявалі праваахоўныя органы. Арганізатары праходзяць так, где ёсць мегафоны? Где этот звон? Где звон? Где звон? Звон уже прошел. Скончим тогда хвилиной молчания и звон. Да, хорошо. Давайте я скажу. Давай. Вернись. Дайте мне микрофон. Вельмі такую увагу, што журналісты зняли, што нам не далі працаваць. Не, ну Юрий Миляшкевич, адзін з арганізатараў, прадстаўнік руху за свабоду, праходзіць усё ж такі гэтую працэдуру дагляду. А цяпер Вячаслаў Сіўчык.
Ад імя організаторів Не, спадар Рымашэўскі робіць заяву. тое, што у парушэнні папярэдніх дамоў міліцыя выставила рамки и заминает проведение митингу на дозволенной пляцовке. Кому? Ганьба! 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 Ад імя оргкомітету Чорнобильського шляха я хочу закликать усіх тих, хто ще не поставив свой подпис под потребованием. Спиніть вирощування продуктів харчування на забруджених територіях і спиніть затручування Білорусі, а так само під потребуванням спиніть будівництво Білоруської АЕС. Коли ласка, поставте свой подпис і долучайтеся до кампанії. Ми сподіваємося, що сьогоднішній Чорнобильський шлях станет початком национальной кампании по обороне белорусов от наступства Чернобыльской катастрофы и от наступства управления действий улады. Организаторы вырашили в связи с тем, что Мингарвыконкам заминая проведению митингу, митинг сегодня проводиться не будет. Мы скончим наше шествие холодной хвилиной молчания, затем все жадающие смогут подойти і ускласти кветки і запалити знижки так само персонально до Чорнобильської каплиці. Зараз визнесуть Чорнобильський дзвон, і хвилина мовчання стане фінальним акордом сьогоднішньої акції. Я особисто дякую всім тим, хто, не глядячи на надвор'я, сьогодні прийшов, щоб ушанувати годовину Чорнобильської катастрофи. Будемо разом ми оборонимо Білорусь. Живе Білорусь! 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 Ну что, далекая. Арганізатары чарнобыльскага шляху адмовіліся ад правядзення мітынга ў сувязі з тым, што арганізатары чарнобыльскага шляху адмовіліся ад правядзення мітынга ў сувязі з тым, што па іхных словах Менскі АМАП Менскі АМАП парушыў папярэднія дамоўленасці, ўсё ж такі выставіў рамкі перад Чарнобыльскай капліцай, дзе мусіў адбыцца мітынг. Таму зараз людзі адмовіліся праходзіць гэтыя рамкі. Гэта першае супольнае рашэнне, якое прынялі ўдзельнікі чарнобыльскага шляху. Цяпер выступае Вячаслав Сіўчык. Які загинули в выніку страшной Чорнобильской катастрофы. Пригадаем так само святые імёны тих білорусів, які змагалися з тими людьми, які керували нашою країною за правду о Чорнобилі. Пригадаємо і світлої пам'яті імёни Олеся Адамовича, Василя Быкова, Василя Нестеренко, Ивана Никитченко, Геннадия Грушевого, Евгена Коноплю, Тетяну Біловокую і всіх інших, які змагались з тою бандою, яка до цього часу, на жаль, керує нашою землею, для того, щоб білоруська нація вижила. Люди Білорусі, разом ушануймо всі ахвяри Чорнобильської катастрофи. Хвилина мовчання. Тихо, тихо. Не метуситесь. Бейте просто, бейте. Микрофон сюда. Да не метуситесь, все, хвилина мовчання. Заплатите за эту клетку. Заплатите.
Великий дякую. Дякую всім. Шановне господарство, я закликаю долучатися до кампанії Оргкомітету Чорнобильського шляху. Будемо разом, не тільки на акціях. Дякую всім за уділ. Всі жадаючі зможуть персонально скласти квітки зараз і запалити знічки біля Чорнобильської каплиці. Фактично організатори обвістили про те, що офіційна частка Чорнобильського шляху скончена. І зараз нам важливо поглядіти, скільки людей буде спробувати підійти до каплиці, як на це буде реагувати міліція. Бачу, що екоактивістка Тетяна Новікова бере мегафон. Любашевський, дякую, що не повез нас у рамку туди не загнав. А чому не пішли? Бо ганьба это! Треба, каб вийшли по проспекту Незалежності. Это трагедія для всього народу. Вот, они вгонять нас по лужам. Ну, годно шлях скончили. Успокойтесь, вы закройте свой рот. Вот ты иди и закрой, фашистка. Не ты, да. Вот ты. Удільники шляху співають «Могутний Боже». Наколькі я можу бачити, пакуль яшчэ ніхто не паспрабаваў пайсці за гэтыя рамкі. Добрый день. Можно вам задать питание? Это «Радио Свобода» в прямом эфире. Скажите, коляска, вы хотели пойти до церкви? Ну там же металлошукальники, я не пойду. Я не буду принижаться просто. Или вы хотели пойти до церкви? Ну хотела, это же жалобная процессия. Это что, металлошукальники стоят, ті у церкві, ті у костеле стоять металлошукальники? Там же нема. Это жалобная процессия, яким металлошукальники могут быть. Ну, все не свободно. Чому вони так зробили? Чому влади так поступили? Это лише провокация, по-перше. Ну, а по-другое, это просто, просто земля отдана, не наша земля, отдана неким ворогам. Просто за нашу землю, нашей землей панують вороги. Коли нас не пускають у каплицу. Вы разумеете? Это каплица, это... Ну, это же то самое, что церква, так? Святыня. Які металлошукальники? Это провокация. Дякую. 30 годов провокации. Кольки разом мы ходили свободно. Один только раз. Сапраўды, наколькі я памятаю, правядзенне папярэдніх чарнобыльскіх шляхоў все ж таки была магчымасць падысці да капліцы. Мне здаецца, нават лепш тут помолиться. Да, Принципово не ісці туди. А чому ви не хочете ісці? Ну, тому що принципово, правда, організатори сказали, що коли тут поставили міліцію, і каб мець гонор свой, правда, власний, не ісці, ну, то треба ісці до кінця, не ісці туди. Навіть тут скласти кветки можна побач з древом, наприклад, знижки поставити, помолитися і пайсці. Ці завтра прийсці, коли нікого не буде тут, і покласти кветки, правда. Тому що коли вже не, то не до кінця. Бути принциповими, правда. Я думаю, що наші сусіди, поляки, наприклад, так би зробили. Годно скончився Чорнобильський шлях?
Не знаю, не могу сказать. Калі б годна скончыўся, калі б падышлі, калі б памаліліся, чаму вось такое адбываецца, я не знаю, знаю, конечно, але сумна. Но я персонально, вот я хожу молиться вот у гэтую капличку чернобыльскую, просто час от часу на литургию. Вот чему меня зараз не пускают? Не знаю. Думаю, что это, конечно, все одно ганьба. Могли бы уже вот такий час зараз просто пустить спокойно. Знову это АМАП, чорно-жовте, як радіація, те ж саме. Дякую вялікі. Спадарня ўжо сказала слово ганьба, гэта тое слово, якім сустрэлі рашэнне мінскіх уладаў не пускать людей, фактично не пускать, выставить рамки для того, каб трапіць у капліцу. Удзельнікі чарнобыльскага шляху і адмовіліся праходзіць гэтыя рамкі. Добрый день. Это Радио Свобода в прямом эфире. А кем было принято решение все-таки пропускать людей по рамки? У меня тут поступила команда, не нужно снимать, пожалуйста. У меня поступила команда от моего руководства, я выполняю поставленные задачи. Пожалуйста, руководство, там пройдите. Дякую. Конституция, товарищ. Вось так проходить процедура догляду. Документы, Конституция. Нет у меня ничего. Задерживайте долго, даже нет. Зараз спробуем даведацца ў кіраўніцтва. Кіраўніцтва стаіць вось там. Вы руководство? Так, каб прабіцца, відаць, да кіраўніцтва трэба было б таксама самой прасці рамку, но у мяне таксама няма такога жадання. Хаця кіраўнік Менскага АМАПу сапраўды там ёсць. Відаць, што ўсё ж такі удзельнікі, большасць удзельнікаў разышлася, але частка людзей ўсё ж такі стаіць тут і чакае, просто, відаць, людзі хочуць пабыць разам. Невядома, чаго тут яшчэ можна было б дачакацца, але бачу, што прадстаўнікі партыі зялёных яшчэ тут ёсць. В прыватнасці старшыня партыі. Анастасія, можна вам задаць пытанне? Як прайшоў шлях, як скончыўся? Я лічу, што ў гэтым годзе шлях прайшоў больш, ён быў больш жывым, да, і тое, як ён ішоў, гэта можна сказаць, што поспех, паспяхова, але тое, як ён скончыўся, канешне, нечакана, і людзі расчараваныя, і гэта проста непавага не толькі да людзей, які ўдзельнічалі ў шляху, але гэта непавага да тых ахвяраў Чарнобыля, якіх хацелі, па памяці якіх хацелі зараз тут ушанаваць. І гэта проста непавага да ўсіх людзей, якія жывуць на чарнобыльскіх тэрыторыях і пра праблемы якіх мы хацелі тут казаць. Вось. І гэта непавага таксама да увогуле да грамадзян Беларусі, таму што нам у чарговы раз яшчэ раз паказалі, што акрамя што нам у чарговы раз паказалі, што мы не толькі не можам уплываць на прыняццё рашэнняў, але нават і выказаць сваю пазіцыю, выказаць сваю думку мы практычна не можам вельмі абмежавана. Скажите, калі ласка, колькі прадстаўнікоў руху зялёных было на шляху і з якімі лозунгамі яны выйшлі? Значыць, з руху зялёных, я думаю, што гэта было каля, напэўна, я думаю, што недзе каля 25-30 чалавек. Трудно сказаць дакладна, хто, з зялёнага руху, таму што былі некаторыя людзі, якія проста далучыліся, таксама да нашай калоны прымкнулі людзі з калоны анархістаў. Вось,
таксама далучыліся людзі, якія проста, напрыклад, праходзілі міма. Ну, то бок калона у нас, в прынцыпе, атрымалася, я думаю, трэба палічыць, я так, каб не сказаць неправду. Але калона атрымалася жывая, таму што ў мінулым годзе ў зялёнай калоніі ішлі толькі я і Ірына Сухій з Экадома, і яшчэ дакладна 2-3 чалавекі. То бок, можна сказаць, што зараз для эколагаў... Працягваю, да? Працягваю. Вось, можна сказаць зараз, што экалагічная супольнасць і антыядзерная супольнасць зараз вельмі, ажывіліся. Вось, лозунги, пад якімі мы выходзілі, мы хацелі б, гэта 3 складальніка. Першы, гэта тое, што Чарнобыль працягваецца, ён не скончыўся. І тое, што Чарнобыль працягваецца, вось гэта наш галоўны лозунг. І мы хацелі б ім прыцягнуць увагу да праблемаў забрудненых тэрыторыяў, тых людзей, якія жывуць на забрудненых тэрыторыях, і да таго, што яны не атрымліваюць не толькі неабходнай медычнай дапамогі, сацыяльнай дапамогі, якая ім патрэбная, але не атрымліваюць нават інфармацыі пра рызыку, якой яны зараз падвяргаюцца. Ім кажуць, што Чарнобыль скончыўся. Мы хочам сказаць, што Чарнобыль не скончыўся, не застаўся ў мінулым, ён працягваецца. Вось, другі наш месседж, які мы хацелі данесці, гэта не беларускай АЭС, вельмі проста. Вось, мы лічым, што ў краіне, якая настолькі моцна працягвае пакутваць ад Чарнобыля, будаваць атамную станцыю, гэта проста абсурд, і гэта не падлягае ніякай логіцы. І трэці наш лозунг, які, дарэчы, не ўвайшоў увесь агульны резолюцию Чернобыльского шляха, мы кажем про то, что Беларусь, что есть зеленая альтернатива, и что Беларуси необходимо зараз инвестовать в зеленые технологии, в узнавальную энергетику, и что узнавальная энергетика как раз может открыть для Беларуси новую зеленую будучыню. Дякую вялікі. Гэта старшыня партыі зялёнай фактычна выклала нам усю пазіцыю сваёй партыі да таго, што адбываецца тут і якую будучыню. Беларусі бачаць зялёныя. Мне перадалі рэдактары, што ўсё ж такі да капліцы падышло з дзясятак чалавек, сярод іх арганізатары мітынгаў, іх была магчымасць ускласці кветкі і пакінуць там запаленыя знічы. Цяпер запрашаюць прадстаўнікі арганізатараў прачытаць малітву «Ойча наш» для ўсіх удзельнікаў. Засталося, хіба пад 100 чалавек тут на гэтай пляцоўцы. Некаторыя людзі ўсё ж такі рухаюцца ў бок капліцы. Гэта подпісы супраць будаўніцтва. То, как на забруженных территориях не выращивали продукт, корма, и так само за створение дзіцячага центра, и за то, как держава все ж таки открыла всю полную информацию по тых наступствах Чернобыльской трагедии, яка адбылася, и тых наступствах для Беларуси, для іншых краін, які ёсць. Там 8 прапановаў у нас, уладам. Сколько человек подписалось? Я особисто собрала 60, но у нас 8 человек збирают, тому я думаю, что, сподіваюся, что коля 400-500 людей мы зберемся. Дякую вялікі. А можна вас пытацца, чаму вы подписаліся ўсё ж таки под гэтым зворотом? В чаргу я подписался тому, что 30 гадоў ужо я так адчуваю, что нічога не робіцца, каб ліквідаваць последствия Чарнобыльского выбуху. У свой час, калі быў яшчэ Савецкі Саюз, улады замоўчвалі тое, што адбылося. І калі прыйшоў да ўлады наш так званы прэзідэнт, таксама нічога з часам не змянілася. Таму ў першую чаргу я тут. И подписался тому, что неабыякавы до того становішча, якое у нас в Украине. Дякую вялікі. Як вы думаете, у крамах наших чистые продукты продаются? Нет. Чему вы так думаете? Не верите? Яны все проверяют. Потому что, калі поглядеть, то, мабуть, я не памятаю, у прошлом годзе, ці калі Александр Лукашенко увёў
севооборот так званые чернобыльские земли. За 30 годов я так думаю, что ничего там доброго не отбылось. И радиация никуда не делась. Дякую вялікі. Все ж таки удзельнікі паціху разыходзяцца, людзьмі, якія застаюцца на месцы, гэта супрацоўнікі міліцыі, яны так і не рухаюцца. Яшчэ адзін чалавек, з якім хацелася пагаварыць, але пакуль гэты чалавек заняты, гэта гаспадарыня Наталія Басалыга, якая цяпер упрыгожаная жоўта-блакітным сцягам. Працягваюць збіраць подпісы супраць будаўніцтва атамнай электрастанцыі ў Астраўцы. Конечно, вельмі хацелася б яшчэ падысці да кіраўніцтва менскай міліцыі, спытацца, чаму ўсё ж было прынята такое рашэнне. Давайте паспрабуем, раптам у нас атрымаецца. Добрый дзень. Радыё Свабода ў прамым эфіры. Будзем удзячныя, калі вы патлумачыце нам, чаму было прынята рашэнне выставіць рамкі. Арганізатары кажуць, што дамаўляліся, што рамак не будзе. С кем домовлялись, вы того и пытаетесь? Не с вами домовлялись. Не со мной. А правильно, что стоять рамки? Это люди уявляли некую небяспеку? Дякую. Як бачым, не вельмі ахвотна кіраўніцтва размаўляе з намі. Ці гаспадарня Басалыга? На месцы застаюцца каля 100 чалавек, з іх, напэўна, чалавек 60 супрацоўнікаў міліцыі. Я нагадаю, што сёння ў дзень у гэтай самай царкве беларускі прэзідэнт таксама быў, і, як пісалі беларускія медыа, не сказаў ні слова, каб аддзячыць тым людзям, якія прынялі на сябе той удар, якімі сталі наступствы катастрофы ў Чарнобылі. У нас на забруджаных тэрыторыях у Беларусі пражываюць каля 1 мільёна чалавек, это 12% усіх нашых людзей. Там таксама жывуць вельмі шмат дзяцей. Каля 200 чалавек па-ранейшаму жыве на тэрыторыях, на якіх нельга жыць, і на запаведных тэрыторыях жыве некалькі дзясяткаў чалавек. Мы з Галінай будзем сканчаць трансляцыю з чарнобыльскага шляху. Сёння, 26 красавіка 2016 года, адзначалі 30-ю гадавіну чарнобыльскай трагедыі. Гэта быў традыцыйны чарнобыльскі шлях, які скончыўся не зусім традыцыйна, насуперак дамоўленасцям, як кажуць арганізатары. Усё ж такі менская міліцыя вырашыла выставіць рамкі і не пусціць людзей да капліцы, дзе мусіў адбыцца мітынг. Людзі адмовіліся туды ісці і сустрэлі гэтае рашэнне крыкамі ганьба. Ад мітынгу арганізатары таксама адмовіліся. І фактычна хвілінай маўчання скончыўся гэты мітынг, людзі разышліся. Галіна, якія вашы ўражанні? Ну, маё ўражанне такое, што вот гэтая апошняя кропка, яна не на карысць уладу, бо гэта не першая спроба перашкодзіць людзям падысці. Ну, гэта хутчэй не спроба іх абараніць ад чагосьці, а спроба людзей прынізіць, паколькі тут ідуць у калоніі аднадумцы. Людзі, якія ідуць доўгі шлях, нічога не здараецца, і раптам нешта мусіць здарыцца тут каля капліцы. Гэта спроба, ну, я ж кажу, это вот неяк так зневажыць гэтых людзей. І гэта не першы раз, калі людзі даходзяць да гэтых сталоў, і яны не ідуць далей. І гэта такая маральная перамога. Вот, прынамсі, калі
калі міліцыянты заўсёды неяк сябе адчуваюць так жвава, адчуваюць сябе гаспадарамі ў гэтай сітуацыі, то тут гэтага не скажаш. Вот это вот самае, можа быць, магутнае ўражанне, самае большае ўражанне ад усяго акцыі, хаця і ўся акцыя прайшла досыць годна. Прынамсі, тыя людзі, якія сустракаліся ўзбоч дарогі, не было ніводнага нейкага негатыўнага стаўлення да таго, што адбываецца. Калі людзі нават і не казалі, што яны ўдзельнічаюць, то прынамсі не выказвалі негатыву. Яны былі вельмі дэзінфармаваныя. Вот маё такое ўражанне. І мне падаецца, што сапраўды сітуацыя мяняецца. То, як было... Чарнобыльскі шлях 2016 фактычна скончаны. Застаюцца людзі, якія спяваюць малітвы, якія стаяць з нічамі, збіраюць подпісы супраць будаўніцтва атамнай электрастанцыі ў Астраўцы. А мы сканчаем нашу наўпроставую трансляцыю. У эфіры Радыё Свабода была Галіна Бакунчык і Александр Данько. Да пабачэння.